Так, мы полетели. Вітаю ўсіх. Вітанкі ўсім, добрый дзень, добрая раніца, у каго раніца, у каго дзень. Мы працягваем далей Death Stranding другі. Мы ўжо... Я адразу давайте запущу. Таму што мы хутчэй за ўсё будзем ісці, і мне будзе час вам парасказваць, як у нас справы. Мы дабраліся да Аўстраліі, гэта новы кантынент. Сэма, як звычайна, адправілі... Як звычайна, як і ў папярэдні раз яго адправілі дапамагаць людзям паўсюль, і мы зараз якраз такі спрабуем аб'яднаць Аўстралію. Паўсюль адбываюцца браматрусы. Браматрусы адбываюцца тады, калі праз брамы паміж кантынентамі хтосьці праходзіць нейкі матэрыял альбо чалавек, то бок, ну, неважна, што-небудзь праходзіць. Вось, і ў выніку ад гэтага з'яўляецца сам браматрус. Браматрус гэта па сутнасці землятрус. Проста ён бывае вельмі дзіўны. Нягледзячы на тое, што праход адбываецца праз браму, трасці можа дзесьці заўгодна, ну, у выпадковых месцах нечаканых. Вось. А ў нас па квесту галоўнаму, чакайце-ка, зарыентуемся. Прыняць заказ, зразумеў. Пойдзем зараз па сюжэце, то бок мы якраз такі займемся тым, што трошкі па гэтай Аўстраліі паходзім, але ў мяне ёсць жаданне трошкі закрыць папярэднюю лакацыю, то бок Мексіку. Ось, і я, можа, ў пэўны момант пайду рабіць там якраз такі дадатковыя проста дастаўкі, каб падвысіць адносіны з астатнімі, таму што і гэта падвышае нам, ну, дае новы рыштунак. Вось. Ну і упрыгожванне і іншае. Так, бяром заказы. Абсерваторыю захапілі мясцовыя бандыты, брыганды. Мы імі займемся, давайте. Атрымліваецца, вось, бачыце, наша сетка чырвоным лініям, можна пабачыць, дзе мы сетку якраз такі аб'ядналі ўжо, а дзе ўсё яшчэ без аб'яднання з сеткай. Сеть, хіральная сеть, яна зроблена для таго, каб, ну, па сутнасці аб'ядноўваць людзей і дазваляе шмат чаго рабіць, насамрэч. Гэта, па сутнасці, інтэрнэт вельмі прасунуты. Вось, дазваляе гіганцкія аб'ёмы інфармацыі перадаваць імгненна, без затрымкі, абсалютна, нулявая затрымка, на любую дыстанцыю. Вельмі крутая рэч. Так, добра. Узяць, пазбавіцца ад брыгандаў. Пагрозы ёсць. Давайте пагаджаемся. Па сутнасці, мы пытанне рыштунка. То бок, тое, што ў нас ёсць, што можна перавыкарыстаць. Што гэта ў нас увогуле? Вітаю, Міхась Гарэза. Вітаночкі. Гэта парушае закон прычыннасці. Ну, нармальна, для дэстрэнінга гэта, у прынцыпе, ў парадку рэчаў. Так, можа, мне нешта патрэбна? Мне баявую якую здольнасць. Гэта каб груз не развальваўся, змены сэнсара, ну, я нават не ведаю. Колькасць сувязей гэтых. Вітаю, Метаігоры, вітаначкі. У нас яшчэ трошкі пачакаю, пакуль падбяремся, і пабмяркуем трошкі, што рабіць з пятнічным стрымом. У пятніцу не было стрыма. Вось, таму што я закрас у польскім ужондзе, і, карацей, не атрымалася ў мяне вярнуцца нават праз... Ну, я спазніўся... Я думаў, што максімум на 20-30 хвілін спазніўся на стрым, спазніўся на 3 гадзіны, так што, ну, ўжо, у прынцыпе, так-то і рэчамі іншымі патрэбна было займацца. Я не бачу ніякіх паляпшэнняў, якія нам вельмі дапамогуць. Пытанне зараз выключна рыштунку. Я бы ўзяў... У нас ёсць крывавыя гранаты, якія не тое, каб шмат месца займаюць. Ёсць снайперка, якую я не жадаю сабой браць на гэтую задачу. Яна не вельмі карысная. Яна можа быць карысная канкрэтна ў гэтым моманце. Давайте возьмем сабе яшчэ вінтоўку гэтую. ПКК, абутак... Ремонтны набор может спатрэбіцца. Лесвіца одна лишняя, я так скажу. Стрым-пофіг, вось каточки былі галодныя. Так. Увогуле, да халеры, там... Вітаю, Рыган.
Гэта самае катоў ехаць карміць, так вельмі хваляваліся, што каты галодныя. Насамрэч яны даволі добра. Мы думалі, што за затрымкі яны будуць зусім не нервуючыся. Не, падаецца нармальна. Альбо можа супакоіліся, калі мы прыйшлі. Мы ж не можам сказаць, што ім тут рабілі, пакуль нас не было. Так, давайте вінтоўку возьмем, таму што раз уж пазбавіцца ад людзей там, то хутчэй ўсё яна можа спатрэбіцца. Перастрэлка можа быць. Да гэтага падрыхтуемся. І па сутнасці у нас з сабой толькі рыштунак. А пачакайце-ка, нешта ў нас ёсць. А куды гэта тады? Я жадаў гэты груз аддаць. Зразумеў, я памятаю, у папярэдні раз забыўся. Ну ладно. Аддадзім-ка, як толькі скончым падрыхтоўкі. Калі Лу загінула, ці быў выбух? Не было. Для таго, каб адбыўся выбух, цела жывога чалавека павінна з'есць BT. Вось. І праблема, калі па тыпу, калі памірае чалавек, ён выплёсквае хіралій сябе. Гэта падвышае верагоднасць таго, што BT, па тыпу BT прайдуць за трупам чалавека. Вось. Трупа патрэбна пазбавіцца. Плюс труп яшчэ сам па сабе, труп вызывае карацей BT. Вось, праз пэўны час. Мы не бачылі, калі ўжо, калі ад трупа доўга не пазбаўляцца, то, карацей, можа, стадіі некрозу ў яго ёсць. Вось. І калі занадта доўга цела не утилізировать, то будзе выбух. Можа адбыцца выбух. Вось. А яшчэ выбух адбываецца, калі жывога чалавека з'ядае, карацей, BT. Там крупны такі вылазіць. Вось два варыянты падзеі, калі выбух адбудзецца. А так, Лу цела мы не бачылі, гэтыя чэлы маглі забраць з сабою. Але BT Лу з'явілася, а гэта значыць, што Лу мертва. Хутчэй за ўсё. Так, адпраўляемся. Зараз жа вярнуся і аддам яму жа на ўтрыманне проста вось гэты пакет адзін. А я магу сюды, вось, падзяліцца карга з іншымі портарамі. Гэта не зусім тое. Там же была так па тыпу функцыя take on orders and trust cargo. Вось гэта. А што са мной не так? А чаму я не магу... Я не вытрымала, і ў выходныя зноўку палезла ў Death Stranding, і там быў кавалак пра маці Fragile і могілкі Бібі. Маці Fragile, і там было ў першай частцы такое? Я не памятаю такога. А што у нас там яшчэ раз? Што гэта за груз такі? Дзе ён? Хутчэй, я не магу зразумець, што з ім не так. Я не магу паставіць сюды груз па тыпу на ўтрымку. Так, я не магу даверыць ніякага грузу. Мне, можа быць, патрэбна з ім сувязь падняць, каб гэта можна было рабіць. Нам прыйдзецца проста груз па дароце кінуць. У нас выбар невялікі. Давайте просто реально покладем тут на зямлю. Просто гэты груз нам літаральна патрэбна ў адваротны бок даставляць. І гэта не тое, што я разлічваў. Так, як там у нас? Кіраванне грузам. Вось, хіральныя... вымяраем плотнасць хіралія. І вось яна даволі крохкая і вялікая. Яна нам не патрэбна, 25 кілаграм яшчэ. Толькі адзін чалавек яго пераносіў. Давайте пакінем на зямлі. Бо я не магу даверыць гэты груз зараз. Я думаю, я змагу ў цэнтры гэтым проста яго і пакінуць, а не, нельга. Добра. Вось, і пытанне, карацей, з пятнічным стрымом, у тыпу, што бы з ім такога рабіць? Таму што ён усё ж такі, як бы, Архімаг усё яшчэ перамог. Так, зараз вернемся да гэтага рэгана. Дык вось, ён як бы перамог. Так, кот на фоне яго носіць капец, просто вам не перадаць. Пытанне, што рабіць, таму што ён як бы не здарыўся, Архімаг усё яшчэ перамог, і перамог, па тыпу, заслугоўвае. План ёсць, у мяне, па сутнасці, ёсць два варыянты. Гэта правесці заўтра стрым па Архімагу і крутануць рулетку на чацвер. Таму што мне ў чацвер патрэбна, каб была нейкая гуля на кампе, то бок не Death Stranding, так?
І другі альтэрнатыўны варыянт. Гэта... Ну, грыбочак тут. Давайте грыбочку дапаможам. І другі варыянт гэта правесці проста па архімагу стрыму ў чацвер адразу. То бок заўтра у нас будзе дэстрэндінг, у сераду дэстрэндінг, і ў чацвер у нас будзе архімаг, і мы ў чацвер вызначым, што ў нас перамагае на пятніцу. Вось такі план прыкладна. Такі альтэрнатыўны варыянт ёсць. А дзе там узгадаць так зараз? Вось. Мы не жадаем, зразумела. Ну ладно. Мы не вельмі жадаем у туалет так-то. Людзей ніяк не бянтэжыць, што сам паўсюль біці ў слоіку цякае. А я думаю, што, па-першае, біці бачаць далёка не ўсе. Вось, ну далёка не ўсе. Толькі тыя, у каго думсы, і гэта вельмі абмежаваная колькасць персанажаў. А ў мяне па адчуваннях увогуле, што ніякага біці там няма. Долман сказаў, што там у капсуле нікога няма. Мне падаецца, гэта проста пустая капсула, а ў Сэма проста траўма. Маё меркаванне. Наконт першых дэстрэнінгах. Калі пасля фіналу яны цябе вяртаюць у момант перад інаўгурацыяй, ты можаш дарабіць, што не дарабіў, а яшчэ схадзі на закінуты завод з першай мапы. Я памятаю, што... я памятаю, што вось гэты момант, тыпу, на... Я нешта такое памятаю, што было, я гэта рабіў, я хадзіў на гэты завод. Але рэальна нейк успаміны вельмі падзацёртыя ўжо, можа быць, я проста забыўся. Пра маці Фрэджайл ні халера не памятаю. За чацвер, так? Ну, давайте тады ў чацвер, то бок сёння, заўтра, паслязаўтра будзе гэта самае, ну, дэстрэнінг. У чацвер будзем гуляць у архімага і даведаемся, ва што мы будзем гуляць у пятніцу на тым жа архімаге. Так, што гэта такое? Бачыце, стоечка нейкая. Гэта кавалак дарогі. Ха-ха-ха-ха. Вітаю ў дарогах. Так, ну, рэальна. Комплекс для будаўніцтва дарог. Толькі ён не працуе. Блін, я вообще не прызвычаюся, што Долман літаральна з намі, і ён каментуе ўсё. Паразмаўляючы з часу. Маці Фрэджайл ушла ад іх, каб спыніць Брыджэс ад выкарыстання BB, і яна ведала Хікса Пітера. Я не памятаю такога. Ну, рэальна, гэта дэталь абсалютна. Я не думаю, што яно новае, я даволі шмат чаго рабіў у першым дэстрэнінгу. Плаціну я там не атрымаў, па-мойму. Па-мойму, дарэчы. Не, хутчэй за ўсё не атрымаў. Таму што я праходзіў... я, карацей, амаль атрымаў на адным аккаунце, у мяне проста 2 аккаунта PlayStation, і я зараз на другім аккаунце. Вось, і ўсе гульні ў мяне зараз на другім аккаунце поўнасцю. Я як бы не скончыў плаціну на першым аккаунце. І ў выніку я набыў гульню другі раз, каб вы разумелі. Можа, нават 3 разы, калі не памыляцца, таму што я яшчэ потым гэтую самую набываў рэжысёрскую версію. Вось. Ладненько. Так, давайте па мапе арыентуемся. Ну я правильно на правільным шляху, я нікуды не згарнуў. Усё правильно, вось сюды нам патрэбна. Стары даследавальны комплекс, на якім знаходзяцца якраз такі гэтыя, як жа ж яны, брыганды, карацей, мясцовыя разбойнікі. Насамрэч, у Аўстраліі гэта не зусім разбойнікі, гэта тыя, хто не жадаюць проста нейкіх вось гэтых аб'яднанні, яны паспрабуюць гэта як захоп, хутчэй за ўсё. Нататак дадаюць, і дзённікі Хікса дадаюць. Можа быць, я іх не прачытаў. Альбо я зрабіў гэта занадта позна і на другім аккаунце ўжо. Я не настолькі... Я самы уважлівы, праходжанне было ў першы раз, і, ну, больш за ўсё дадатковых рэчаў я там зрабіў. А ведаеце, рабіць па-другому, па трэцяму разу, ну, яно было другі раз цікава, а трэці раз ужо было... Фрэй, што ты робіш? У мяне проста стаіць недалёка ад мяне пакет з цукеркамі. Ну, яны цукеркі па тыпу закрытыя па тыпу упакоўцы сваёй. Вось, і Фрэя зараз проста поўнасцю залезла туды, ёй цікава, капец. Проста адкрытая яна іх... Ой! Што было зараз? Я чуў, што Люцык дзесьці ўпаў. Дайце-ка момант.
Окей, кот нешта фігнёй страдае. Я не бачыў, я пачуў толькі гук. Not bad. Not bad. Мощны стары комплекс. Калі нам прыйдзецца змагацца, удала было бы... Гэта што? Дастава... Так, на бэт-6 адправілася 1000. Дзякуй, вялікі вулчар, я не заўважыў. Тут дастава назад, але я бы зараз... Гэта важная кацячая справа. Наколькі мне жонка сказала, што ён ляснуўся карацей, ён скокнуў са скрыні, скрыня паслізнулася, ён скочыў са стала на канапу, на якой я зараз сяджу, і ён карацей не даскочыў на яе. Як жа яго калбасіць? Паляванне на хвост зараз каля мяне адбываецца, калі вы чуеце, там нешта вошкаецца на фоне, гэта кот. Так, варожая тэрыторыя. Каб агледзець тэрыторыю, мы можам скарыстацца долманам. Ой, зараз я навучаю. Люцик, у тебя ўсё ў парадку? Я здзіўлюся, калі вы гэта не чуеце. Так, а дзе ён? Долман. А, вось ён. Камера Долмана. Воу. Долман, а ты, типу... Так, L1. Ну, я ж натискаю. Так, адзначаем ворагаў. Ранішні тыгідык. Ды звычайна паелі і ўжо як бы час адпачываць. А яны не заўважаюць, так? Долмана. То бок я магу па сутнасці, я магу долманам замест вежы карыстацца. Ну тады вежа становіцца даволі бескарыснай. Вось у гэты момант. Таму што я магу любы момант закінуць долмана і аглядзець тэрыторыю. Мне не патрэбна будаваць будынак раней, каб аглядаць штосьці. Там величезная PlayStation до речі. А, докладно, слухай. Так. Ну я нешта адзначыў, але далёка не ўсё. Яны ўзброеныя даволі. Цікава. Ладно. Я бы, канешне, лепей было бы уначы на гэта ўсё лезці. Вы чуеце катан, так? Як яго носіць? Так, яшчэ, можа быць, адзначым. Вось тут. Блин, реально ноч была бы зручней. Так, яшчэ ёсць яго. А, далёка кінуць. Можна яшчэ далей закінуць яго. Давайте паспрабуем. Ну, гэта падаецца максімум. Ну, калі не памыляюся, гэта ўсе, насамрэч. А, вось гэта не адзначыў яшчэ. Ну, мне падаецца так. Калі хтосьці ёсць, то ён там ззаду. Гэты чал зараз глядзіць управа. Што я магу? Бачце, раслінкі ёсць. Як бы так бліжэй падабрацца? Як ён завісае ў паветру, мне шмат пытанняў. Мне вельмі шмат пытанняў да таго, як гэта працуе. Карацей, адзін чал глядзіць літаральна туды, адкуль я іду, адзін чал на вежы і глядзіць таксама ў мой бок. Калі я жадаю незаўважна пачаць іх выносіць, то мне патрэбна заходзіць з іншага боку. Мы так і зробім. Мы вернемся назад. Замест таго, каб высоўвацца. У мяне вялікае пытанне, як гэта працуе, але долман карысны вельмі. Нават занадта карысны, шчыра скажу. Дагэтуль была вежа, вежа была ультыматыўная ў сэнсе разведкі. То бок ты, калі на лакацыю спрабуеш нейкую пралезці, то ты адразу проста бярэш і... Так, гэта чал у мой бок глядзіць, так?
Ты калі жадаеш разведкі, ты бярэш і выкарыстоўваеш вежу, будуеш яе трошкі звонку, калі такая магчымасць ёсць, ставіш яе, аглядаеш усё і становішся шчаслівым ад гэтага. Вось, але, ну, яно так паскладаней будзе зараз. Так, з гэтага боку, мне падаецца, прасцей падабрацца. Я не ведаю, што за будынак. З гэтага боку мы нічога не бачылі. Зараз мы долманам зноў скарыстаемся, каб з гэтага боку агледзець, каб упэўніцца, што тут ні халеры няма. Вось так. Уі! Вось там яшчэ адзін ахоўнік, якога мы не заўважылі. Блін, я яго паспеў адзначыць. Вітаю, Тэнчык. Ну, атрымліваецца, гэта я ўсё адзначыў. Блін, рэальна ноч была бы карыснай. Гэты чэл занадта заўважны. Можа быць, болай вынесці? Я не ўпэўнены, наколькі бола тут крутая і незаўважная. Было б файна проста вырубіць чэла вось тут. Тады можна вырубіць чэла вось там, ну, нават падабрацца да яго бліжэй. І там уже разабрацца, ну, разбірацца знутры базы. Таму што там два чэла, яны адзін на вежы, другой унізе, яны вельмі незручна стаяць. Так, тады я возьму, дзе нам нашая бола. Я паспрабую ёй стрэльнуць. Калі не, то гэта проста пераўтварыцца ў перастрэлку. І калі так, то будзем... Так, яна робіць менш шуму, чым іншая зброя, і менш верагодна, што іх заўважыць. У хедшот, калі трапляеш, яна імгненна вырубае чалавека. А нельга паспаць да начы? А можна, мне падаецца, так? Давай-ка. А чаму нельга адпачываць? Так. Нельга, можа быць, я занадта блізка да ворагаў. Давайте тут каля ракі адпачнем. Вось сюды схаваемся. Ну, каб нас не вельмі з базы было бачна. Не, ўсё яшчэ занадта блізка. Прыйшоў варажы лагерка паспаць. Ну, гэта ж мы разведкай займаемся. Можна адпачываць, все. Тут адпачнем. Так, і паспаць. Бо прыкалдаць, калі я прачнуся ад таго, што рака разлілася, мяне зносіць нахрен. Добра, падымаемся. Сонца зайшло, я думаю, мы нармальна дадзім раду зараз. Так. Вярнуліся на іх тэрыторыю. Што гэта за палоска, бачыце? Уначы бачная, быццам бы зелёненькая такая на зямлі. Быццам бы сканер нейкі. Цікава. Ладно, давайте болай паспрабуем стрэльнуць. Так. Нешта мне падаецца, ні халеры я ў яго не траплю нармальна. Вось там. О, я, падаецца, ведаю, што гэта такое. Гэта сканер. Ведаеце, па тыпу, можа гэта як у мулаў было, тыпу сканеры груза. Проста у мяне ж атрымліваецца груза ніякага няма, я спакойна магу падысці. Так, адзін уйшоў далёка. Давайте, можа, схаваемся пакуль за камянямі, і апошняя праверка з гэтым самым.
зробимо. Here we go. Калі што, ну, типу, я мог бы просто ўварвацца, я думаю, я лёгка бы іх усіх раскідаў. Штука ў тым, што мне проста падабаецца стэлс. Ну, так што вы бачыце, вам прыйдзецца на гэта глядзець. Так, гэтага... Мне падаецца, я ўсіх адзначыў. Мне падаецца, гэта ўся ахова, якая ёсць у лагеры. Калі як у Дэмонсаў, сканер працаваў не на Круса, а на Сэма. Такое можа быць. Таму, як бы, не ведаю, мне не вельмі... Ага, яны трошкі змянілі патрулі. Яны змянілі патрулі, яны па-іншаму ходзяць. On my way back. Хакнуць нельга? Я не ведаю. Можа быць, можна. Раз, два, тры, іх да халеры. І маршруты яны змянілі. Маршруты зараз не такія зручныя, як былі. Чаму вежу не юзаю? Вежу далёка толькі можна паставіць праз раку. У нас вельмі далёка знаходзіцца гэтая. Вось, тэрыторыя бліжэйшая пад кантролем, яна ажно праз дзве ракі. То бок вось тут можна паставіць вежу максімум. Гэта вельмі далёка. Ну, насамрэч гэта далёка. Я не ўпэўнены, што вежа так далёка дабівае. Так. Перайдзем на гэту тэрыторыю, паглядзім, як будзе працаваць іх сканер. Калі ён заўважае мяне, то стэлс тут не атрымаецца, прыйдзецца страляць. Яшчэ раз пераправерка, давайце-ка. Вось, чэл ідзе сюды, але там каля лагера зараз стаіць. Блін, іх там двое, незручна. Можна пачаць ззаду увогуле базы, там можа быць зараз менш людзей. Бачыце, там толькі двое. Вось тут мы пачнем. Давайте адсюль. Зараз можа мой стэлс тут праваліцца імгненна, і я просто скончым на гэтым. Будзем перастрэльвацца. Там яшчэ подказка нейкая з'явілася, як я не побачыў. Так, мінус раз. Гэта чел зараз сюды не глядзіць. Я не спадзяюся, што я ўсіх ужо адзначыў. Ёсць. Так, цудоўна. О, пакет крыві, дарэчы. Давайте заберем. Мінус 2. Беглі па аднаму як уціры. Бойкі шчыра сумныя. Ну, я не ведаю. Першы Дэстрэндінг, як мінімум, я меркаванне сваё складываю выключна па першаму Дэстрэндінгу. Бойкі былі сумныя, у іх удзельнічаць не хацелася. Стэлс яшчэ нічога. Ось. Яшчэ куды не ішло, але нават і стэлс быў не вельмі зручны. Так, ён сюды глядзіць. Так. Чакаем. Я жадаю, каб ён не глядзеў сюды. Давайте абыдзем. Вырубілі гэтага. Мы ресурсы іх падбіраць пакуль не будзем, калі патрэбна, потым разбяромся з імі. Так, у той паланцы там два чалавекі, яны глядзяць адзін на аднаго, так што мы туды не пойдзем, мы зараз поўнасцю гэтым самым поўнасцю абыдзем. У Warzone, не, у Warzone, дарэчы, у першым Дэстрэндінгу у Warzone на самой высокай складанасці было капздаянг складана. Абсурдна складана нават. Таргард.
Блин, ну, короче, мы потом разберемся. Тут не груз есть для... так самых, вернуть груз можно. Упс. Вось. І ў першай частцы я літаральна я страдаў там. Ну, там такія пакуты былі, просто вам не перадаць. Так, адзін глядзіць у гэты бок. Ага. Я спадзяюся, ніводны з вас не разварочваецца. Оп. Мінус 2. І у Warzone, карацей, у Warzone прыходзілася сумяшчаць перастрэлкі з хованкамі. Пакеты крыві, ну, просто гіганцкую колькасць. Ну, то бок, вы бясконца хаваліся ад ворагаў. Першыя дзве Warzone яшчэ нармальна у першай частцы. Ну, першыя Warzone нармальныя яшчэ. Самая складаная Warzone — гэта літаральна Warzone сучасная, тыпу, як ува В'етнаме. Вось яна самая капста, якая яна складаная, блин. Я, по-моему, нават не вытрымаў і знізіў складанасць на ёй. Я столькі разоў яе перапачынаў вам не перадаць. А яна захоўваецца літаральна толькі ў самым пачатку. Ось. І калі вы одну памылку зрабілі, то вам прыйдзецца з самага пачатку ўсё рабіць. Так, скан улева. Скан управа. Гэтых двух я магу вынесці адсюль. Яны адзін на аднаго ўсё ж такі не глядзяць. Галоўна, каб мяне не пачулі. Не, не пачуюць. Оп. Мінус 1. Мінус другі. Застаўся толькі чэл на вышцы і у баку яшчэ які адзін ходзіць. Так, ён глядзі сюды. І ахоўнік... Ну, добра, што ахоўнік той на вышцы глядзіць увогуле ў рандомны нейкі бок. Не вельмі незручная лакацыя. Так. А ці паспрабую болай. Ой. Болу не пачулі, але зараз ён разгарнецца. Уходзім адсюль. Бола зачапілася, я думаў, яна можа праляцець скрозь гэтае самае. Скрозь плот гэты невялічкі металёвы. Так? Не, ён не пойдзе сюды. Я перапужаўся, не варта было. Давайте вниз просто... Блин, там высоко скокать. Спустимся як человек. Нормально. По лестнице. Оп. Цудоўна. Вось, што ён толькі зараз пайшоў. Там нормальны запас часу у мяне быў. Цудоўна. Ён упаў абароты, стаіць да нас. Мы просто пачакаем. Просто калі я вылезу, хутчэй за ўсё ён мяне заўважыць, ёсць высокая верагоднасць. Я тады просто падымуся і вынесу яго. Чало на вышцы, я не ведаю, дарэчы. Ну я ж могу па лесвіцы да яго падняцца, правильно? Так, і разберемся з ім. Чакаем. Ну і бола просто так не працуе. Трэба яшчэ з ёй патрэніравацца. Даўжыню дрота можна змяніць на R2. Трэба будзе паспрабаваць. Ага, зразумеў. Як у першай частцы можна... О, ён пашоў адсюль. Можна прыцэліцца і, тыпу, нацягнуць дрот, і тады ён будзе больш вузка страляць. Так. Вось гэты чэл. Оп. І апошні застаўся.
Hello. Есть. Разобралися. Обсерватория зроблена. Можно ресурсы позабирать. Давайте позбираем покуль. Кое-что выкладу. Так, у тебя что-нибудь химикаты яшчэ? І там груз быў нейкі. Бачна, дзе я таптаўся, бачце, вось тут я быў неупэўнены, такі тык-тык-тык-тык. Тык-тык, як кот, карацей, ведаеце, гэта мем з котом, які на снег выходзіць, і вось тут я такі тык-тык-тык-тык назад. Так, ПКК можна забраць. Ну, давайте адзін яшчэ будзе. Кае-што выкладу. Ні халеры я не выкладу, я ведаю сябе. Металлов до холеры. Давайте все збирать. Просто все, а там разберемся. Я буду страдать, як лучше. Блин. Это я не ожидал уронить. Это все мое. Обовязково груз нейкі там быў, вярнуць яго. Вось гэта забяром. Ну, нормально, я уже покрыху перегружаюсь. Не перегружайся, не падай. Так, давайте, может, переразмеркуем груз, а то нечто складаненько. Ось так. Трошки лепей повинно быть. Цікава, я атрымаю сабе гэты цэнтр як бы назад, альбо што? Ён быў захоплены, а зараз? Доставить. Питер Гейтс. Обсерватория. Угу. Яны па тыпу схаваліся, а гэтыя брыганды звонку стаялі поўнасцю, ўсё. Яны паспрабавалі яго як бы выжыць адсюль, я так разумею. Давай. Прокладываем интернет. Готово. Угу. Новая сувязь. А что там за зорка такая великая? Это город, докладно, он там 10 на полночь от нас зараз повинен быть. Добра. Еще одна локация. О, и экзоскелет новый. Боевой шкелет. Зроблены для бойкі, выкарыстоўваю батарэйку, каб падвысіць хуткасць перасоўвання. Калі паскараецеся і зніжаем пашкоджанні ад снарядаў. Трохі падвышае колькі мы пераносім грузаў на дадатковы 60 кілаграмаў. Гэта я жадаю. Гранатны пісталет. Супраць мехаў. Што, мехаў? Пачакайце-ка, у нас гульня такая... Я толькі зараз заўважу, гэта параметр ёсць па тыпу супраць мехаў. Вельмі эфектыўна супраць біці, людзей і мехаў. Ну, гучыць вельмі круто. Электрамагнітныя гранаты, эфектыўна супраць мехаў. Я так разумею, нас супраць мехаў рыхтуюць зараз. Абавязкова гэты пісталет патрэбна будзе взяць з сабой з гранатамі. Я думаю, што я звычайны свой пісталетик переключу якраз таки на гранатнае гэта.
Так, аўтаассіст шкілета, што гэта такое? Калі у нас ёсць шкілет, то складаней згубіць баланс. Добра. І калі блізка ворагі знаходзяцца, якіх мы не бачым, гэта нас папярэджвае. Цудоўна. Гэта японцы то кайдзю, то мехі. Ну, вось, будзем дакладна з мехамі змагацца тут, як асабістая шкала ёсць. This ought to do wonders for our ability to monitor chiralium levels by the plate gate, as well as keep an eye on the tar currents. More accurate data will definitely make travel safer for you and your friends aboard the DHV Magellan too. Ever since the plate gate appeared, we've been seeing increasingly dramatic anomalies all throughout the Australian continent. Some theorise that the UCA's connection to the chiral network destabilised all areas with our coverage. But what's done is done though. Our best bet is to follow suit and Яны шчыра вераць у тое, што калі справа ў тым, што чым мацней хіральная сувязь, вось гэтая сетка, тым больш нестабільны рэгіён, у якой яе няма. Не адпускае яго Metal Gear. Ну, у яго і файна атрымліваецца. У сэнсе таго, вось гэта сумяшчэнне нейкай звычайнасці і вось смехаў. Ну, то бок, яго тэма, у прынцыпе, нармальна. Ну, гэта ён зараз расказвае пра тое, што мы толькі што атрымалі. Абавязкова друкуем у яго зараз сабе экзашкілет гэты, бо я заждаю сабе дадатковы 60 кілаграмаў пераноскі. You might want to keep a few stashed in your grenade pouch at all times. We've also shared data for a grenade pistol. While it's only good for a few shots, this gun lets you fire MP shell grenades as projectiles. Its small profile means it packs easily as cargo and won't get in the way. Naturally, it'll fit snugly into any handgun holster as well. Our last contribution is the battle skeleton. Да халеры яны даюць. Ну, гэта вельмі моцнае. Усе тры рэчы вельмі карысныя. Дадатковы тып гранаты, электрамагнітная. Вось гэта пісталет з гранатамі і яшчэ экзашкілет. Мяне, па сутнасці, упакавалі толькі адным гэтым месцам. Ён пра дарогу зараз расказвае. Праходзіла раней праз рэгіён гэта. Карцей ёсць магчымасць зараз хутчэй адчыніцца магчымасць адрамантаваць. Я бы чакаў зараз навучання нейкага. Тыпу, вось зараз ты пайдзі, калі ласка, і пабудуй кавалак дарогі. I've posted a sub-order for this task, so take it on if you're interested. We can't thank you enough, Sam. Before you go, you've been getting a lot of praise for all your hard work. And in recognition of this, it seems you've been officially cleared to take on standard orders. Between the harsh conditions and the violent outlaws, there are fewer and fewer folks willing to serve as porters these days. І додаткові квести ще чинилися у той самій, у Австралії. Додаткове. Мне хочется крышечку вернуться у першую локацию Мексику и, может, позакрывать там заказы. Ну, хотя бы подвысить до третьего, там, четвертой зорки остатних. Там, ну, не обовязково на максимум, але не просто поширить сувязь. The DHV Magellan's parked not too far from your position. You'll be able to pick up your next order on the ship. But before that, you should head back to your room and rest up. I imagine you're both pretty tired. You and Dolman. Я сподіваюся, зараз нас не телепортнуть, я ще здав би своїм речам позайматися. Яна прапанує нам на Магеллана ісці далей по квесту. Я би не йшов зараз по головному, я би узяв що-небудь яшчэ. Вось. Стандартныя заказы, пайшлі нарэшце. Руднік адрамантаваць. Вітаю, Пурбай, вітаночки. У кого ўсё ж надарвала ты ручкі сінія? Я не ведаю, нам гэта не казалі. Дастаўка назад і руднік гэты, так? Давайте тады возьмем воду, а што на руднік патрэбна?
Мне даецца спецыяльныя металы 480 штук. Блин, да халеры. DHV Магеллан. Докладно, выбачаюся. Так, давайте возьмем один додатковый заказ. Просто вернуть назад, мы туда все равно сходим, у нас есть один груз, який бы я хотел туда отправить. Вось, шифруючая прилада, але яна старажытная, капец. Нейкага асабістага рыштунку нам не патрэбна. Мы зараз зробім сабе яшчэ гэты вось он шкілет. Мы зробім сабе пісталет гранатны. Так, і пару гранат можа быць гэтых. Блин, яны шмат каштуюць. Не, а чаму яна такая дарагая? Ну ладно. Угу. Не хапае нам трошки. Дакладна яна там так шмат? Не? Не, реально не хапае трошки. Давайте адменім гранату. Что-нибудь переопрацовать. Мне хапае, мне на спине было дастаткова хімікатаў. Цудоўна, не, мне хапіла. Так. Усё гэта кладзем сабе. Чаму? Мне ўжо не полезе, так? На зямлю разгружаем. Карга-менеджмент. Пераразмяркоўваем. Гэта самае сабе экзошкелет ставім. Так. Где он там? Пачакайце-ка. Вось, гэта груз нам здымець. Ну добра, падыдзем. Якар граната. Вось яго прычапіць да касцюма. У сэнсе прычапіць да касцюма. Давайте у холстер яго. Добра, гранату у заплечнічак. Сюды. Я ожидаю забрать. Так. Жадничаю. Можно у сэнсе attach to suit. Гэта... вось на бакавіны. Блин. Яго перапрацуем просто. Не, давайте яго просто на матэрыялы. Мне падаецца, мне ўсё роўна вельмі шмат усяго. Ты перапрацаваць. Трэба пазбавіцца ад чаго-небудзь яшчэ. Можа, у нас лесвіц шмат. У нас 3 лесвіцы, столькі не патрэбна. Адну перапрацуем. І адзін якар. Якар гэта вельмі такая, ведаеце, штука на крайняк. Баявы экзошкелет не дае на ногі вешаць. Вось зараз ён поўнасцю зняў з ног, і можна пабачыць яго баявы экзошкелет. На жаль, 2 дадатковыя ячэйкі на нагах з грузом яны зніклі. Так. У мяне... дзе другі якар? Вось он. Добра, давайте яго таксама перапрацаваць. І... можа быць, яшчэ адну лесвіцу. Мне перагруз усё роўна, падаецца. Таму мне сілавы ў першы час і не падабаўся. Ну ён, карацей, дадатковыя 60, гэта добра. Рэлефа папярэдняга стрыму не было, ці гэта я неяк з ім размінуўся? Не, яго не было, пятнічны стрым, як гэта? Скажам так, я закрас у польскім ужондзе. Я пайшоў да адкрыцця ва ўжонд, узяў нумарок 33 і думаў, што будзе ўсё добра. Я прасядзеў там колькі? 2,5 гадзіны. Вось. І гэта я да адкрыцця прыйшоў, каб вы разумелі. Вось, яшчэ потым людзей наваліла. Вось. І ў выніку стрыма па архімагу не было, але ў архімага мы будзем гуляць у чацвер.
Мы просто пагуляем у архімага ў чацвер, Archmage Rises. Я вельмі жадаю яе пагуляць, і мы, атрымліваецца, даведаемся, во што у нас звычайнае галасаванне будзе ў чацвер скончвацца, і мы будзем глядзець, што мы будзем гуляць у пятніцу. Так што тэхнічна у нас будзе 2 пятнічных стрыма ў чацвер і ў пятніцу на гэтым тыдні. Гэта не зусім там ад мяне як бы залежала, а дасядзець мне патрэбна было. Мне вельмі патрэбна было паперачкі, якія там паперачкі перадаць, карацей. Так. Блин, ну все равно перегруз, так? А на колькі? На колькі перегруз у нас? Як мне даведацца? Бачите, у нас назад мы просто упадем. У нас центр гэтай самай цяжасці, ён ззаду просто. Што яшчэ магу я зрабіць? Для пятніцы на тыдзень гэта мара. Я не упэўнены, што гэта так добра. Гэта дапамога ў прыцэльванні, гэта заўважанне ворагаў, гэта больш кантактаў, аўтадапамога са шкілетам. Вось гэта я жадаю, абавязкова. Хай Долман нешта нясе. Да што яму можна даверыць? Он там пісталет не ўцягне, вы бачылі яго? Блин, а як мне... Халера. Не, пачакайце-ка. Вага нармальная. Глядзіце, я магу цягнуць гэтую вагу. Праблема ў іншым. У мяне цэнтр цяжасці, халера ведае дзе. Давайте паспрабуем іншае. Зараз іншае паспрабуй. Я спрабую экзаскелет зняць. Разгрузіць. І пераразмеркаваць. Шмат нагрузкі, але... Блин, я все равно быццам бы заваливаюсь туда назад. Я так хаджу у хуткасным, а як іду у варожы лагер, бяру сілавы і вазочки. Я, по-моему, сілавы браў заўсёды. Я не памятаю, я шчыра не памятаю, што я рабіў у першай частцы. Я могу памыляцца. Так, давайте вось так. Вы ідзеце мне запрэчнік. Я паспрабую зараз выйсці вось з гэтым, як ёсць. Давайте. Мне прыйдзецца, я упаду просто назад нахрен. Ён падымаецца і такі бах назад. А не. Негледзячы на тое, што цэнтр вагі капец як ззаду, сам усё яшчэ трымаецца. Магілан тут паблізу. Я не жадаю магілу на Магілан зараз. Калі ласка, гуня, не зацягвай мяне туды. О, нам дарогу, дарэчы, пабудавалі аўтаматычна адразу. Я вас віншую. Бачыце, вось тут я лагерам гэтым бандытаў разбіраўся зараз. А дарога ўжо пабудаваная. Просто з-за таго, што ёсць хіральная сувязь, тут дастаткова матэрыялаў было. Ну, па гэтай дарозе мы тады да чэла такой дабяромся. Я не буду транспортом зараз карыстацца, просто добегу. Тут не так далёка. Тым больш, што транспорт я тут не раздрукую. Я пабудаваў. А, у сэнсе, это мера па дзяржкаму пытанне. Ну, гэта вельмі спрашчае задачу, таму што ў першай частцы, ну, я кажу, як у мяне было, заўсёды, калі нават высокая сувязь, дарога сама не будавалася. У першай частцы у мяне заўсёды было такое, што мне патрэбна 10 метала прынесці. Ну, типу, 10, там, 20. Самый мінімальны пакет. І тады яно пабудавана. Нават калі, ну, наколькі б высокая сувязь не была. Мы бяжым вельмі лёгка. Нам просто, літаральна, я магу нават маневрировать, бачыце? Ну, по типу лево-право, там, амаль не заваливаючыся. Блин, тут 10 груз быў. Вось там дадатковы. Я хацеў бы яго прынесці. Я пойду, я прынесу яго. Усё будзе ў парадку, я не ўпаду нават. Не разаб'юся з ім. Оп. Сам не азірайся, ты ўніз зараз лезеш. А, DHV Магеллан. Выбачаюся.
У мяне вялікі кавалак ад азёрнага пабудаваўся сам, я толькі першы. Ну, так, я вось гэта... Ён, па тыпу... У мяне ён сам не будаваў... Першы кавалак, я не памятаю. Можа быць, самы першы кавалак аўтаматычна пабудаваўся. Але мне падаецца, там нават квест у цябе на першы самы кавалак, ты абавязкова павінен яго выканаць як, ну, па тыпу навучанне будаўніцтва дарог. Што? Нельга? Ну, давайте ў руку возьмем. Усё. Я ўсё забраў. Падаецца, ўсё забраў. Будзем у руцэ несці. Карацей, што мне падабаецца у Death Stranding, калі гуляеш на геймпадзе, то у мяне зараз, ну, у левой руцэ, так, знаходзіцца гэта самае, ну, як яно, груз, карацей. Вось, і я зараз заціскаю левы триггер на геймпадзе для тых, хто гуляў без геймпада. Калі вы гулялі без геймпада, я не ведаю, гэта хутчэй за ўсё нават напружваюча. Так? Але на геймпаде гэта вельмі натуральна адчуваецца. Я літаральна трымаю гэты груз, і палец пакраху можа стаміцца. То бок ты задзяўбешся нешта несці ў руцэ, як і ў рэальным жыцці. Вядома, гэта не настолькі напружвае, як у рэальным жыцці, але прыкладачнае адчуванне, што ты бесконца заціскаеш триггер, які трошкі супраціўляецца табе. Так. Дзесьці ў тым напрамку дзе-то гэта. Так, з дамкамі заплечніку падобнае адчуванне. Так, я не ведаю, як гэта... Я не ўпэўнены, як гэта на клавіатуры. Я думаю, на клавіатуры проста капзда. Ну, гэта нават і не блізка. Вось, усё, я зарыентаваўся. Мае ж сляды мяне прывядуць. Ды не, ўсё нармальна, я данясу, бачыце. Я магу нават... Дарэчы, што прыкалэсна, так, трошкі ж стамляецца, рука, я вось направо перахаплю. Просто непрыемна триггер гэта трымаць. Я запаслівы, так, это не сквапнасць. Ну і што, я ж не грошы за гэта атрымліваю, правильно? Я лайкі атрымліваю, ось. Лайкі на хлеб не намажаш. Скажите, што вы самі так не робіце, калі ў Death Stranding гуляеце. А мне квест на будаванне дарогі не далі. Мне падавалася, там літаральна, ну, по тыпу навучанне ідзе. Тыпу, ідзі, пабудуй дарогу, пакладзі туды трошкі рэсурса. Я магу памыляцца, канешне, таму што, зноў жа, мае веды наконт першае Death Stranding, нягледзячы на 3 праходжанні, я апошняе праходжанне рабіў 1,5 гады таму. Праз 1,5 гады я такія рэчы забываю ўжо. Уважліва я праходзіў у першы раз, калі выходзіла гульня. Выходзіла яна ў 17-18 годзе, нешта такое. Гэта было даўно, я нагадую, гэта было 7-8 гадоў назад. Не, пачакайце, не 17-18, хутчэй 18-19. 19 хутчэй нават. Усё роўна 6 гадоў назад, як бы вы бачыце. Бо я першы кавалак уже сам без квеста пабудаваў. Ну я зразумеў. Мне далі калі вось, так, значыць, я ўсё ж такі не прыдумаў гэта. Усё ж такі ёсць такі квест. Даносім. Опа, і данеслі. Так, доставка. Усё гэта адпраўляецца. Зараз вось гэтая вежа на спіне самая мне больш знаёмая з першага Death Stranding, таму што большую частку гульню ты бегаеш з цэлай вежай на спіне і нармальна табе. О, прикалэсна, ён пракаментаваў, што мы зрабілі доставу ўначы. Ачывачку атрымаў? Стандарт Портер.
Окей. We'd given up all hope of ever seeing this. I'm so glad he managed to bring it in. Усе гэтыя заказы, дапамогі, цудоўна. Давай, лайкова цып. Ну, нормально. Амаль 4 зоркі. I'd say it's about time I gave you this. Вялікі кантэйнер для набояў. На бэкпэк наш. Можа, і варта яго было бы ўзяць. We've designated more materials. Так, я цягну на першую частку. У мяне застаўся квест пра піцу, але я ўжо шарылась па схованцы Хікса. Ці ёсць сэнс працягнуць туды тую піцу? Па-па-па-па-пам. Я не памятаю. Я піцу рабіў у першы раз толькі, калі праходзіў. І я шчыра не памятаю, што там з Хіксам. Ну, я просто не памятаю гэтых дадатковых квестаў. Таму што я іх не рабіў у другім і трэцім праходжанні. Ну, я рабіў толькі ў першым праходжанні, я замарочыўся з піцай і даставамі ўсім. Калі я перапраходзіў гульню другі раз, я ўжо не памятаў амаль першага праходжання. Ну, як вы разумееце, калі хуткія праходжанні рабіў, я неблага памятаю галоўны сюжэт, таму што я галоўны сюжэт праходзіў 3 разы. Гэта мем сабрэддіта, што ні ў якім разе нельга казаць проста Магеллан, толькі DHV Магеллан. Зразумеў. Окей, ладно. Так, у яго ёсць дадатковыя заказы, і можна назад аднесці. Давайте, я дастаўлю гэтыя малюнкі, таму што я ўсё роўна туды збіраўся. Мой план такі зараз. Я вярнуся туды і зраблю квест на руднікі. І он сказаў, што руднік, калі мы вернем, ён дасць нам дастаткова рэсурсаў, каб дарогі будаваць. Ну, руднік будзе карысна. А дастава тут, як вы бачыце, абсалютна лёгкая. Тут абсалютна бяром. Загружаем сабе. Кастамізацыя бэкпэка. Можа быць, гэтыя самыя гранатныя зняць? Альбо... Вось, давайте, карацей, паспрабуем вялікі. Блін, ён вялікі, ён рэальна вялікі. Я думаў, ён трошкі больш. Проста калі я яго зраблю... мне ёсць ідэя. Глядзіце. Я зраблю яго сабе, я вось сюды яго пастаўлю. Вось так. Гэтую штуку я... у матэрыялы перапрацуем. Так. Усё яшчэ вяртаемся ў кастамізацыю. І мы проста адзін яшчэ пакетик гэтымі з гранатамі. Вось. Ён лезе тут вось сюды. Так, ён улазіць. Цудоўна. І яшчэ адзін і ўправа вось туды. Бачыце? Упакаваўся. Набояў мне столькі не патрэбна, але мала ли. Ну, просто калі гэта пачнецца тут бойка нейкая, лепей мець больш набояў з сабою. Так. Можа быць, нешта пазбавіцца яшчэ. О, цікава. Я так і не скарыстаўся дысплеем гэтага самага прадказання надвор'я. Давайте-ка зараз скарыстаюся. Пачакайце-ка, мне нешта частку паведамленняў не показала на PlayStation, дайце-ка. А як так атрымалася гэта пра першую частку? Мне падавалася, у яе пушаюць, калі ўсе піцы даставіш. Я зразумеў, гэта я прапусціў увогуле. Інакш можна выклікаць Магеллана як віновую даму? Я зразумеў, усё. Так. Тут чел запытвае дапамогі, але дапамогі не будзе ў мяне. Пачакайце-ка. Не, можа быць, я магу даставіць зараз. У меня есть идея. Я, карацей, пакіну тут... У мяне ёсць абутак. На палову трошкі таго ўжо. Я пакіну трошкі пашкоджаны. Вось оно. Я апрануты зараз пакіну яму, а сабе новенькія апрану. Так, выгрузіць, а сабе апрануць новенькія. Оп, новенький абуток.
Цудоўна. І вяртаемся. Адпраўляем чэлу. Яму дапамога была патрэбна, на, атрымай. Гэты проста абутак новенькі, ён мае больш высокую устойлівасць. Я шчыра, там нават матацыкл быў, я не вельмі жадаю матацыкламі карыстацца. Занадта проста будзе. Я жадаю трошкі пабегаць. Тут і так не вельмі складаная дастаўка. Пасля бойца на березе з'яўляецца пісьмо ад Хікса. У цябе ліст? Я не думаю, Арыгана, што ў цябе... Ты хутчэй за ўсё большую частку дастаўак зрабіла. Я проста піцы пачаў рабіць пасля бойкі на березе. Літаральна. Ну, тыпу, я рабіў іх як дадатковы квесты потым. Таму хутчэй за ўсё ты частку зрабіла, і потым толькі... І таму ў цябе схованка адкрылася. Ну, па тыпу, у гэты момант. Я не ведаю, я не ўпэўнены канкрэтна, якія патрабаванні для гэтага квеста. Цікава. План такі, карацей, мы проста прыбяжым з гэтым грузам назад. Але ж Пітера ж няма, каму піцу цягнуць. Справа ў тым, што гэта ён пакінуў раней. Там нават тлумачэнне ёсць. У адной натацыі нейкай. Ён пакінуў нам гэта аўтаматычна. То бок гэта яго там і няма. Это ўсё запісаныя, ну, відэа, карацей. Это, па-моему, якраз такі, калі ты робіш як дадатковыя квесты, ён жа не з'яўляецца. Ну, тыпу, ён не з'яўляецца як галаграма, ён проста па тыпу дзякуй за даставу. Вось, і ён эмейламі дасылае, правільна? І ён, па сутнасці, мог гэта проста аўтаматызаваць працэс. Ну, як мінімум, я такое... Можа, я придумаў сам сабе такое тлумачэнне? Таму што Кадзіма бы такое прадумаў. Ну, ён бы не пакінуў гэта проста так, як памылку. Гэта, хутчэй за ўсё, наўмысна зроблена. Можа наконт спусціцца і з'есці, я не ўпэўнены. Я сховішча Хікса не памятаю. Шчыра. Малаверагодна, што я яго не адчыняў, я рабіў усё, што магчыма. Ну, усе дадатковыя квесты, проста якія траплялі. Ой, зноў жа, плаціну я, па-моему, не атрымаў, але там не той, каб далёка на папярэднім аккаунце было да плаціны. Ну що, вяртаемся да лабараторыі гэтай, абсерваторыі, выбачаюсь. І, пачакайце-ка. Адвор'е. Як яшчэ раз? Пачакайце-ка, там было напісана... Ён яшчэ кожны раз выбачаецца, што не змог асабіста прыняць дастаўку. Так, і я думаю, што гэта ўсё аўтаматычнае паведамленне. Яго ніколі там не было. Як мае справы? Няблага. Пачынаецца праца зноў. Сёння ўжо канец адпачынку, трэба вяртацца да працы. Так, як? Пачакайце, тлумачэнне было. Вось, Advanced Enhancement. О, я магу іх прям зараз пераключаць? Я іх прям зараз магу, мне не на базе абавязкова быць. Як яшчэ раз яно кажа, паглядзіце ў нябёсы, калі ў рэжыме компаса. І гэта пакажа вам надвор'е. Я ні халеры не бачу. Мне вельмі інтэрфейс... Я не ведаю, вам бачна, не бачна, але інтэрфейса ніякага на нябёсах нічога не з'яўляецца. Што за халера? У мяне проста ёсць модуль прадказання, а ён чамусьці... Вось, вертыкальна, ўсё, бачу.
Дык гэта не прадказанне надвор'я, гэта зараз, тыпу, Let's go. я бачу. 10 градусаў і, тыпу, тэмпература падае. Сярэдняя воблачнасць. Я думаў, што гэта на будучыню нешта падкажа. Good morning to you. Drawbridge credentials verified. Take care. Welcome, Sam. Security measures lifted. Weapons detected. Be advised that usage is restricted inside facility grounds. Access the delivery terminal to process your orders and requests. Thanks for stopping. І мы пакінем яму, дарэчы, яшчэ і грузы гэтыя матэрыялы. А я вось не падумаў. Так. Ты? Дастаўка? Ёсць. Узгадаў одну рэч, трэба будзе ночы ў неба паглядзець. Окей, добра, паглядзім. Там да ночы не вельмі доўга засталося. Always looking out for us. Альбо наадварот, зараз толькі дзень пачынаецца. Best delivery I've received in a while. I have a feeling this data will be of use to you. Electric Shock Absorber. Ага, колькасць пашкоджання ад электрычных атак зніжаецца вось гэтым шчытом. Добра, няхай будзе. Паляпшэнне, рэсурсы новыя. Now displaying your current porter grade. I've shared data with you for an electric shock absorber you can... Так, гэта я магу Well пропусціць. equipped, it'll reduce the dam- Яны тлумачаць літаральна па словах, што ў апісанні прадмета ёсць. Goes without saying, that could come in very handy. Be sure to give it a try sometime. Не, я такое ставіць не буду. Яно зноў жа хутчэй за ўсё шмат месца на заплечніку забярэ. Так, заказы. Вось руднікі гэтыя. Давайте пакуль пакінем сюды атрымаць матэрыялы, закінуць сюды металы, вінтоўку, кераміку. Што яшчэ можна? Усё? Усё падаецца. Ну так, я не думаю, што гульня прям тлумачыць. То бок ты ведаеш, каму ты дастаўляеш, просто ты ўсё роўна дастаўляеш. То бок у першай частцы ты ўсё роўна Хіксу як бы дастаўляеш гэтую піцу. Вы бачыце, для каго гэта быў спойлер, таму што мы тут толькі спойлерамі размаўляем. Не вельмі вялікі выбар ёсць. Так, добра, ёсць. Бярэм заказ на руднік дадатковы. І выканаем яго. Дадатковыя спецыяльныя металы, вось гэта, іх да халеры. Але гэта будзе лёгкая вельмі дастаўка, насамрэч, я думаю. Order accepted. Thank you. Дарэчы, наконт спойлераў, ну вы ведаеце, што... Ну, так, не ведаеце. У мяне мінімальная колькасць спойлераў ад трэйлераў, то бок я амаль не глядзеў трэйлеры, але я ведаю, што Хікс нейкім чынам жывы. Якім нахрен чынам ён жывы, невядома. Але там, зноў жа, у першай частцы там не вельмі зразумела, ну, ці забілі яго, ці не. Вось. Просто выглядала так, быццам бы, што забілі. У мяне была думка, што магчыма не, але вось як гэта працуе, мы яшчэ даведаемся, так разумею, гэта нам раскажуць яшчэ. Просто трэйлер гэта не хавае як сакрэтку нейкую, ён адразу гэта расказвае. Гэта складана, калі вы... Я просто лічу промо-матэрыялы... Я як бы пазбегаў промо-матэрыялаў, але ў той жа момант я не лічу гэта... Ну, тое, што ёсць у промо-матэрыялах, гэта не можа быць спойлерам, таму што... ўсё ж такі гэта промо-матэрыял, гэта значыць, што аўтары жадалі, тым больш, што Кадзіма не проста ён сам мантуе трэйлеры. Ну, тыпу, каб вы разумелі, усе трэйлеры, якія вы глядзелі, Кадзіма сам змантаваў. І ён не будзе выкладваць туды тое, што ён не жадае, каб людзі не бачылі. То бок там няма такога, што ёсць нейкая маркетынгавая каманда, якая нахрен не ведае, што яны рэкламуюць. Не. Чалавек ведае, што ён жадае распавесці, і трэйлеры гэта частка гісторыі у Кадзімы. Ну, ось, заўсёды это ўплыву вялікі.
Такую харызму просто не заб'еш. Не, ну яго персонаж Хікса круты, як бы, як персонаж. Вось, і цікава было б паназіраць за ім. Просто я не ведаю, якім чынам ён мог выжыць. Я упэўнены... Так Фрэджайл сама сказала, што не выстреліла, а пакінула Хікс на беразе. Блін, а я не памятаю, мне падавалася, што... ну калі ён застаўся на беразе, гэта ж па сутнасці пекла тое яшчэ. Калі ён не можа выбрацца з берага, яна ж пакінула яго не на яго беразе. Вось. Нават з высокім думс ён не можа выбрацца адтуль. Калі ў яго думс не дазваляе яму перасоўвацца па берагам. Але пачакайце-ка, не, у яго ж была магчымасць тэлепартавацца. Блін, я не памятаю, там мне падавалася, што Хікс па сутнасці ўсё, нічога не можа зрабіць. Я так гэта канцоўку неяк запомніў. Я нешта неправільна запомніў? Зноў гэтая тэрыторыя, бачыце, вось гэтыя камяні, як тунэльчыкі будуць. Мне падаецца, да першай часткі было нейкае пашырэнне кантэнту, дзе падрабязней распавядалася пра лёс Хікса. Мо ў рэжысёрскай версіі? Я ў рэжысёрскай версіі не так... Ну, я прайшоў галоўную сюжэтку ў рэжысёрскай версіі, і там нічога няма. Ну, тыпу, рэжысёрская версія дадала рознага дадатковага кантэнту, тыпу Half-Life-овскага кантэнту. Ну, то бок такія рэчы. Так, там ёсць па тыпу дадатковыя квесты на Half-Life, першы, там другі, ну, па сусед Half-Life. Ёсць лакацыя, дзе можна гонкі рабіць на машынах. Але больш у галоўнай сюжэтцы нічога дадатковага я не заўважыў. Пасля фіналу, калі працягваеш гуляць, то з'яўляюцца нататкі. Вось я далей не гуляў. Можа быць, Аргана зараз ведае больш, чым я, таму што, зноў жа, я у рэжысёрскай версіі, я спадзяваўся, што рэжысёрская версія пашырае галоўны сюжэт. Але яна гэтага не робіць. Вось пра маці Фрэджайла і адносіны з Хіксам. Ну, вось, можа, таму я гэтага не ведаю, таму я не ўзгадаў. Таму што, па сутнасці, тое, што я бачу ў рэжысёрскай версіі, гэта вось квесты, дадатковыя квесты на узброеных чэлаў, абсалютна апцыянальныя. О, якая лесвіца. А давайте скарыстаемся. Блін, а я ж потым нармальна не злезу. Не, нахрен, не буду карыстацца. Я падпісаны на Троя Бейкера ў Інстаграм. Ён мне праспойлерыў без всякіх трэйлераў, што ён будзе ў другой частцы. Ну, я зразумеў. Залы Half-Life DLC было да рэжысёрскай версіі. Ага. Добра. Ну, я даведаўся толькі па рэжысёрскай версіі. Я думаў, што гэта частка рэжысёрскай версіі. Шчыра. Так, нам туды ўвогуле прыйдзецца тут паабыходзіць. Ну так, я трошки за лесвіцу пачаў бянтэжыцца. Аналізатар жыццядзейнасці, давайте яго забяром, дастаўка будзе яшчэ. Ёсць апошняя нататка Хікса, дзе ён піша, ты застаўся без лялькі Бібі, без кіпы, без усіх, ты застаўся адзін дурані. І мне падалося, што гэта нататка з берага. А як, пачакайце-ка, ён жа, ну, па тыпу, у сэнсе без Бібі ён застаўся. Хікс... у гэты момант, можа, Хікс думаў, што Бібі няма. Проста Бібі у гэтага самага, у Сэма знік раней жа. Ну, як вы памятаеце, так? І без Бібі нейкі пэўны час Сэм хадзіў. Гэта магла быць нататка быць пакінута ў той момант часу. Не з берага. Вядома, я нататку гэтую, я дакладна не чытаў. Я можа, не чытаў, але не памятаю. Даўно было. Это он пра сабе піша. Мне так падаецца. Окей. Але ж у яго Бібі такі вельмі, ён на яго... О! Якая файная штука. Оп, файненько. Якая цікавая. Вось гэта руднік ёсць, так? У Хікса, мне падаецца, была лялька Бібі. Так, у яго лялька была, по-моему. Такая жудасная лялька ад Амелі. Так. Я не думаю, што яго бянтэжыла ўвогуле стан Бібі.
Так што, думаю, гэта было ліст Сэму. Руднікі. Угу. Добра. Новая механіка, карацей, руднікі ёсць, з якіх мы можам здабываць шмат рэсурсаў. Я так разумею, гэта будзе асноўны спосаб у гэтай частцы здабываць метал. Ну, дадатковыя рэсурсы, карацей. Вось, вот тут дазаваны руднік. The mine's up and running again. Time to inform the staff at the Western Environmental Observatory. А можа тут яшчэ штосьці можна зрабіць? Ага, выкарыстоўваць хіральныя крышталы, каб здабыць матэрыялы. Ага. Зразумеў. А давайте паспрабуем. 800 патрэбна, і ён дасць нам... А, ўсё, зразумеў. Ён дасць нам 960 керамікі, калі мы туды закінем 800 хіральных крысталаў. Не, я зразумеў, мне было цікава, што ён будзе рабіць. Альбо можа матэматыка, божукна, як яна? О, можна апгрэйдзіць яго. І што гэта там дасць? Добра. А, гэта падвысіць яго трываласць гэтага рудніка, руднік будзе менш ламацца. Ну, окей, давайте здабудзем зараз. Давайте. Чом бы не. Я анімацыю хацеў паглядзець, па сутнасці. Ух ты ж, ё-моё. Я ж не унесу гэта, так? А, не, нормально, гэта... Я думал, гэта важыць значна больш. Ладно, так. Трошки. Все, будуем роднікі. Ну, я так разумею, зараз гэта асноўны спосаб, як... Сюда можна праходзіць час часу, іншыя гульцы могуць рабіць і пакідаць рэсурсы. Ага. Вось. Ну, я так разумею, гэта асноўны спосаб, як мы здабываем рэсурсы ў гэтай частцы. Для дарог, для ўсяго там. Дарэчы, наконт дарог. Давайте, можа, паглядзім сегмент, які паблізу ёсць. Так. Это сюды нам патрэбна. Тут, дарэчы, незразумела. Сегмент наступны. А дзе ён будзе, калі ён будзе? Вось он. Так. Не, просто кропка цікавостка нейкая. Просто выглядае так. А, вось тут. Не? Не, гэта зноwu кропка просто. Блин, а дзе яна будзе тады? А то які дзень гуляем, а ніводнай дарогі не пабудавалі. Ну, блин, дарога вось пабудавалася. І яна аўтаматычна пабудавалася, я нават нічога не зрабіў, нават трошкі шкада. А дзе тады яшчэ адзін сегмент? Я просто на бампе не бачу ніводнага. Цудоўна было бы дарогу літаральна прям да рудніка пабудаваць. Вось гэта было бы просто кайф. Ну, я не бачу, дарэчы. Ну, я не бачу ніякай... Вось яна, тыпу, вось кавалак гэтай аўтаматычнай дарогі пабудовы. І другога кавалка я не бачу. Бачыце, дарога вось тут скончваецца. Далей я просто нагамі сваім прытупаў. Цікава. Можа быць, мне патрэбна іншую лакацыю адчыніць, каб яна па тыпу... О, пачакайце-ка, гэта яно? А, вось, ёсць. Мне патрэбна туды кераміку якраз такі, якая ў мяне зараз за плячыма, і туды хіральныя крышталікі. Мы зараз яшчэ кавалак пабудуем. Нам патрэбна вярнуцца да PlayStation 5, туды вось, і ад яе ўжо. Be there in no time. Пошукай самому? У сенсі пошукаць самому. О, вінтажны вінчык ёсць.
Винтажный винчик это... Ай-яй-яй, сам тормайся. А-а-а. Так, все нормально. Нават не погроза. Винтажный винчик, мне падаецца дзесьці зверху. Незразумела. Я бы яго падабраў, нам па дарозе доставіць яго. Долман кидает Сэма. Блин, мне падаецца он зверху там. Это груз. Так. Трымаемся. О, тут нават лесвіца ёсць. Цудоўна. Скарыстаемся, груз забяром. Я разумею зараз, навошта гэтая лесвіца тут. Я просто такі на халеру лесвіца. Просто так, по приколу. Так, а я на гэтай лесвіцы дабяруся нормально туды? Ага, і тут ёсць яшчэ якар. О, я бачыў, хто якар пакінуў. Так, добра, давайте па лесвіцы падымемся. Я нават ведаю, хто гэтую лесвіцу пабудаваў. Ой, не тое. Да, ё-моё, які... Я ж не пытаю. Так, добра. Глядач. Глядач будуе лесвіцу, ратуе мяне. Оп. Так. А дзе груз? А вось он. Винчик. Забираем винчик. Не упал. Не падаем, трымаемся. Осторожно. И зараз по якору к этому спустимся. Дай. Что это такое? И это не то, что я... Веровочка и униз по веровочце. Оп. Оп. Ну все, отпусти, Сэм. Отпусти, дякую велике. То есть я его уже закинул? Гульня я закинула. Это я докладно ведаю. Я вам за лор, може, 10 косяков могу распавесці, але вы што, гэта я ўпэўнены гульня закінула. Паскінул та гоблінса, ну вось. Так, мне падаецца, я... Трошки занадто ўправа забраў. Так, я трошечки занадто ўправа ўзяў. Ну нічога. Мы зараз трошки нават калі паварочваем, калі пакуль ідзем, Сэм адразу пачынае трошки падаць. Любое адклонение з курса і ўсё, і кабзда адразу. Пры гэтым сам яшчэ стамляецца, бачыце, у яго максімальная... Ну, максімальная стаміна знізілася і бягучая стаміна знізілася. Дарэчы, наконт бягучай. Мы можам гэта выправіць. Трошки попіць. Так, а дзе там попіць? Вось тут, по-моему. Вось оно. Поп'ем. А то смага нас задушить. Кераміка яшчэ па дарозе ляжыць. Ой, паветра б'ем. Так, керамікі у нас і так да халеры. Трошки шкада. Долман руйнуе інтравертны спакой. Так, мне шчыра не вельмі падабаецца Долман. Добра, што ён маўчыць большасць часу. Перамаглі паветрам, мы паказалі яму, хто тут галоўны. Перамагаць яго не абавязкова, галоўнае паказаць дамінацыю сваю.
Ну вось бачыце, дарэчы, пакрыццё дарогі тут ёсць і па адчуваннях далей павінна быць дзесьці, але я не бачу на мапе. Можа потым з'явіцца. Ну, кропку, куды мы можам паставіць яшчэ сегмент дарогі. Ну, Сэм, не падай. Трымайся. Калі не памыляюсь, то он прямо вось сюды просто тупаць. Правильно? Сюды. Павінна быць сюды. Керамікі зашмат не будзе. Ну, тады наадварот на дарозе забяром, бо зараз у мяне трошкі гэта нагрузіўся. Давайте, можа, паскоримся трохі. Абутак, дарэчы, значна больш трывалы. Папярэдні абутак ужо бы падсапсаваўся нармальна так. Гэта толькі-толькі пачаў. Розніца ў устойлівасці я бы не сказаў, што я адчуваю, але мне падаецца ёсць. Ну, сам трымайся. Амаль. Нейкі невялічкі груз. Вінчык, по-моему, сюды адпраўляецца. Do you notice that sign, Sam? I think someone might need help. I don't know, perhaps we could lend them a hand if we have time. And when we in turn need assistance, we can always build a sign of our own. Так, прийшли. Есть. Достава, ось гэта вінчык вінтажны. Доставачка ёсць. Зараз мы забяжым на гэты цэнтр і занесем кераміку далей на наступны сегмент дарогі. Hi there. Thanks for stopping by. Let me just take a look at our active orders. I wasn't expecting you to make this delivery as well. Thanks, mate. Ну, гэта хутчэй за ўсё не хопіць на наступную зорку. Так, гэта мінімальная тут доставачка. Оп, новае паляпшэнне нейкае. Оп, і яшчэ паляпшэнне. Адно з іх гэта... так. Ага, транспорт можа зараджацца ад батарэйкі Сэма. Окей, цікава. Аўтаматычныя запыты на дапамогу. То бок, як гэта працуе? Трэба паглядзець будзе. Прадстаўляем папярэджванне, калі спрабуеце пабудаваць структуру там, дзе будзе, можа падтапіць. Цудоўна, окей. Аўтаматычныя запыты, гэта цікава. Я проста не ўпэўнены, як яны працуюць, і мне лянотна іх расстаўляць. Аўтаматычная расстаноўка запытаў на дапамогу можа быць карыснай. Так, і з грузам яшчэ яго пераразмеркаваць нельга, так? Ну, нормально. Давайте зараз ўжо возьмем гэты трыцыкл. Трошкі хутчэй даедзем. Поехали. Так, выйдем на дорогу. По дорозе доедем просто до... одну доставку зробим, одразу керамику повезем. Дальше керамика тут же по дороге была действовать, а? Лежала, я бачу. А где она? На обсерваторию груз есть.
Вітаю, Potato. Так, трыцыкл кайфовы. Ён насамрэч не трыцыкл, тыпу, ён называецца неяк па-іншаму. Блін, на іншым беразе. А я праеду на трыцыкле тут. Падаецца, я павінен ўзяць гэта, так? Так, спакойна праедзе. Трыцыклы былі ў першай частцы. Гэта не трыцыкл, ён неяк па-іншаму трошкі называецца, але я буду называць яго трыцыклам. Мне зручней. Мы едзем да PlayStation 5, аддадзім груз туды. Мост для лохоў. Ну, хто яго будаваў? Гэта ж не мы будавалі. Вось калі б мы пабудавалі, то, вядома, гэта быў бы самы круты фэцкі мост. Так. Оп. О, глядзіце, я толькі зараз заўважыў груз на баку у яго размясціўся. Так, вось оно ёсць. Здесь тут сегмент, вось он там был, литерально поблизу. Скутер понеслася. Скутер его згадали. Так. Забираем это все с собой. А, почекайте, как это груз? Ладно, мы еще вернемся. Во, сюда отправляется. Гэта самае, больш за ўсё укінуўся нешта, пачакайце-ка. Там ляжыць. Карацей, чел. Што гэта такое? Там лайки нейкія. Карацей, нік Бобур Курва. Я вось для гэтага ўсё. Я глядзеў, там чел з нікам Бобур Курва. Так, адпраўляем 800 хіральных крышталікаў. Я магу іх проста ў адваротны бок. Ось, 300 не хапае. Мне патрэбна сюды яшчэ 120 керамікі. Гэта палова таго, што ў мяне ёсць. Так. О, мы не губляем у гэтай частцы гру. Блін, кайфова. У папярэдняй частцы, калі бярэш неправільнага памера, то ты, па сутнасці, губляеш проста частку рэсурса. А зараз я гэты рэсурс сабе пакідаю, ён застанецца ў мяне. Ідзе ўкладка дарогі. Аўтаматычны укладчык спрацаваў, і вось у нас яшчэ кавалак ёсць. Ачывачка. Зараз вернемся назад і даставім ужо гэта, тое, што у нас ёсць. Так, гэта бяром і яшчэ вось гэта забіраем з сабой. У сэнсе я не магу. У мяне няма месца? Так, дайце-ка момант. Пераразмеркаваць, вось так. Зараз улезе? Во, вось зараз улезе. Усё нормально. Вось чаму я на паперцы падлічвала, таму што вось за гэтага, так, я бы так, ну, гэта добра. Я просто паглядаў і, ну, калі я будую адзін сегмент, я еду толькі на адзін сегмент. Я не рабіў адразу некалькі сегментаў. Я браў спецыяльна кантэйнеры, якія максімальна блізка да неабходнай сумы. Зараз рэшта, якая не выкарыстана, вяртаецца вам назад. Так што гэта вельмі кайфова. Так, я бы зрабіў невялічкі перапынак, схадзіў бы ў туалет і можам працягнуць тады. Зараз. Даставім ужо. Лайкаў атрымаем сваіх. Усё дзеля лайкаў. Я бы кераміку, можа, здаў сюды бы, таму што, ну, я не бачу сэнсу яе зараз сабой вазіць. Таму што мы зараз хутчэй ўсё пойдзем па сюжэце.
restoration, did you? We'd already written this off as lost. You've made everyone... Так, чудово. І 3 зорочки є. Дайте мені сюди мої лайки. Бойовий скелет, другий узровень. Ён нешта яшчэ, так. Больш эфектыўны. На яго можна падчапляць ужо тады. Дарэчы, у яго ёсць сярэдняга памера грузу, можна падчапляць. І таксама колькасць груза падвысілася. Цудоўна. Ёсць. Яшчэ адзін узровень. Гэта што ў нас? Таймфол перазараджае батарэйку Сэма. Вось гэта цікава. Так. Ты можаш пакінуць транспарт у кругі каля ўваходу, і груз будзе бачны з тэрміналу. Окей, добра. Буду ведаць. Яшчэ руднікі паблізу ёсць? На поўначы ёсць. Нават большыя руднікі яшчэ па памерах. From what I understand, the rail network was pretty extensive before the Death Stranding, and unmanned trains filled to the brim with precious minerals ran day and night. I should mention that we're actually developing a new system that's something of a successor to the old railways. If you head north, you can see it for yourself. This is a schematic for an enhanced battle skeleton. Dobra. As you'll see, and when you carry it as cargo, it even occupies less space than before. Its increased power output also allows you to shift loads with greater ease than ever. With all those benefits, you're bound to be... Our research into other technologies continues. With your... Take care of yourself. Просто фразы, па сутнасці. Тут даволі шмат дыялогу на ўсе прадметы, якія ты атрымліваеш, табе даецца яшчэ і аўдыёдарожка таго, як трэк ён расказвае літаральна пра гэтую рэч. Ось, яно не той, каб мне вельмі патрэбна. Я зараз хуценька зраблю гэты экзоскелет. Шкелет пайшоў, ёсць. Зрабілі. Зрабіць яго. Замяняем з тым, які ў нас зараз ёсць. І старыя мы перапрацоўваем адразу. Так, пачакайце-ка, а дзе ён? На спіне дзесьці? Вось он. Я правильно же прачытаў, што ён дадаткова яшчэ слоты дадае на баках, то бок ён можна рэчы назад усе запіхнуць. Так. Ён неяк адрозніваецца, там нешта ёсць такое. Можа быць, і рэальна можна падчапіць. Зараз я пагляджу. Ён сказаў пра памеры М. Няўжо... Не, ніякага месца няма. Што за луфта? А чаму ў апісанні яно казала пра гэта самае? Ну-ка, прачытаем. Баявы шкелет. Так. Дадатковая абарона і эфектыўнасць батарэйкі ў параўнанні з версіяй першай. І... зразумеў, я неправільна прачытаў. Ён зараз, калі мы яго здымаем, ён будзе упакоўваецца больш кампактна. То бок мы можам яго на спіне пераносіць, ён будзе займаць менш месца, ён менш важыць яшчэ. Так што вельмі карысная штука. Я зараз збегаю хутенька невялічкі перапынак, літаральную хвілінку, і далей працягнем. Я зараз вам давайте пакіну... Што вам такое пакінуць? Давайте на Магеллан абзор, дзе там Магеллан наш. Ён уляцеў. Это яго пераносіць груз. Так, я зразумеў. Давайте я вам просто краявід гэта пакіну, а Сэма пакіну адпачываць. Так. Я рэальна я трошкі спяшаўся прачытаць. Вось вам краявід будзе, а я сам зараз пайду. Хутка буду.
Ага. Окей, як звычайна, я забыўся мікрафон уключыць. Гэта самае. Карацей, я такую думку выказаў, што падаецца ўсё ж такі траўма. Ну, вы бачылі Лу, так? Вы бачылі гэта. Лу лётала. Ты, хто прапусціў, я на гэта яшчэ сядзеў каментаваў, выключаны мікрафон, я малайчына, блин. Лу лётала вакол Сэма, пакуль ён спаў. Калі вы гэтага не заўважылі, то там літаральна Лу не як BT, а Лу як Лу. Вось, мне падаецца, гэта ўсё траўма. There are wild animals nearby. Such creatures are rare and precious. Friends to be protected. Гэта слухалі уважліва, так. Толькі Дейха расказваў. Дык вось атрымліваецца, што мне падаецца, гэта амаль на 100% гэта траўма проста і ўсё. Там вожак? Не, там броненосец. Вожак сядзіць, агучвае нешта. Я 100% упэўнена. У дзікай прыродзе вожакі звычайна агучваюць. У самым ПТСР. Ну, гэта 100%. Ну, я не ведаю, я не лекар, і тлумачэння ў мяне няма, як і там, ну, якая класіфікацыя ў гэтага ўсяго. Але 100% яму не ў парадку. І гэта, хутчэй за ўсё, няма ніякага біці ў Лу. Што, дарэчы, адначасова і добрая навіна. Так. Зараз ресурсы гэта ўсе пазбіраем навокал. Бачыце, броненосец? Альбо не, пачакайце-ка. Гэта нешта незразумелае. Что-то такое. Ехідны типу такога, альбо нешта такое, я не ўпэўнены. У чым добрая навіна, тое, што калі няма біцей, то Лу можа быць жывая. Так, груз размеркаваць. А то я нагрузіўся тут. Яшчэ металы? Не падай, што? Усё ўпала. Усё ўпала, чат. Probably head back to the DHV Magellan. Don't you think, Sam? Сэм, трымайся, блин. Ай! Сэм, трымайся. Трымайся. Так, Сэм, по кроху. Як там выйсці, не зламаць гэта ўсё. Не працуюць каманды? Так. Вячеславич, так ты не уводзіш каманду ніякую. У тебя толькі клічнік. Во, зараз каманда вось поўнасцю. Ну, спрацавала. Яно там стаіць невялічкі кулдаун, дарэчы. Ну, тыпу, літаральна секунда 2, таму што Twitch можа за спам палічыць. Ад мяне, тыпу, я спамлю, таму там затрымачка. Яна сказала, што спрабавала адправіць толькі малую. Так. Але ў яе не атрымалася. Вячеславич, ты толькі клічнік пакідаеш, я не бачу. Вітаю, Ойно. Давайте ўсё гэта на перапрацоўку адправім. Патрэбна абавязкова без прабела, там клічнік пераможца разам напісаць. Вось так. Усё працуем, усё на месцы. Мне так і не адказалі, што такое Half-Life 1 каап. Ну, на каап табе адказалі яшчэ ў папярэдні раз. Ну, у сэнсе, папярэдні раз на папярэднім стрыме. Про Decay, Half-Life Decay я не памятаю, а ён ёсць у спісе, так? Вось. Half-Life 1 каап, гэта, па сутнасці, пагуляць у каап, і ўсё. У мяне мікрафон новы? Не, гэта мікрафон стары, наадварот. Я проста не магу свой мікрафон, які іншы, падключыць да PlayStation. Вось, ну, там праблемна яго будзе падключыць. Браузер з нейкай халеры выразае словы Вячеславича, я не ведаю. Я тут мало чым могу дапамагчы. Так, давайте. Кераміку, хімікаты, ўсё вось гэтыя рэсурсы адпраўляем сюды.
Як у каго пагуляць у Half-Life, я не ведаю. Хто гэта адпраўляў там да таго пытання. Я буду разбірацца з гэтым, калі дабяромся, калі пераможа. Дзіўна голас гучыць. Ну, гэта іншы мікрафон. У мяне няма вялікага выбару таго, што падключаць. Арыгінальны сюжэт? Не, я не думаю, што ў першым Half-Life можна ў каапе праходзіць арыгіналку. Гэта хутчэй гаворка пра нейкі мультиплеер па тыпу, ну, бойкі. ПВП, ну, то бок, такое, заруба. Нешта такое. Я не магу адказаць, таму што я просто не ведаю. Мне складана адказаць на пытанне, у мяне няма адказу на гэта. І гэта не я закідываў у спіс. І не я прасоўваю. Пачакайце, у нас што, керамікі занадта шмат тут будзе? ПВП не каап. Ну, гэта ў сэнсе, што разам стрым? А, блин, я не отправил? Не, отправил. Усё. Так. Не бывае зашмат керамікі, яна не ўлазіць ужо ў хованку тут. Бывае. Дрэнныя навіны бывае. Так, добра, давайте на як яна? DMH Магеллан, так? DMH? Я могу помыляться. А можна Магеллан выклікаць да сябе, тыпу, да бліжэйшай кропкі, каля якой я стаю? Бо Магеллан быў тут, літаральна, стаяў. А, не, пачакайце, гэта вось ён там припаркаваны ён. Просто ён звычайна лётае, і зараз не. Подумал, что песня, коли за мной придут санитары, мою гитару мне отдавай, гляди, не отдавай мою гитару, возьми мою гитару и спевай. И я про тех не бачу, так. Это про Хиксов Death Stranding 2. А, ну, Стрейдеров. То бок звычайны дэсматч пагуляць? Я так разумею, што так, пра гэта гаворка. Зноў жа, ну, пытанне як бы не да мяне. Я як бы звычайна разбіраюся, калі ўжо альбо пад самы канец, альбо, ну, канкрэтна з Half-Life'ам як бы я буду разбірацца ў момант, калі ён пераможа. DHV Магеллан, вось. Бяром перапыначак, трэба адпачыць. У нормальном ложку, а не на земле. О, я зараз толькі апёкі бачу. Сонечныя апёкі ў самого твара абгарэла. Зараз, можа, пабачыце. Толькі зараз сюжэт хутчэй за ўсё панясецца. In your sleep. Kept repeating the name Amelie. Sam, Tarman here. I'd like to brief you on this next order of yours. Once you're ready to head out, access the delivery terminal on the DHV Magellan to proceed. Новый заказ есть.
Наконт апёкаў, бачыце твар такія. Ну там і пыл адначасова, але і апёкі таксама ёсць, бачна. Так. It's okay. It's alright. Я не ўпэўнены, навошта я гэта раблю. Ну, я буду прытрымлівацца сваёй тэорыі, але мне падаецца, гэта тое, што бы рабіў сам. То бок я гэта раблю зараз не тое, што я бы рабіў, таму што мне падаецца проста траўмаваны сам зараз у пэўны момант. Але гэта тое, што ён бы дакладна бы рабіў. Калі ён упэўнены, што Лу ёсць. Псіхіятраў не завезлі. Я думаю, іх тэхналогіі абмяжоўваюцца толькі гэтымі самымі рознымі хіральнымі тэхналогіямі, а калі хіралі не можа даць вам псіхіятра, то некага псіхіятра вам не будзе. Вось і ўсё, вся логіка. So, the files say you worked with Amelie to connect everyone in the UCA to the chiral network. But that despite your best efforts, an extinction event known as the Last Stranding seemed destined to kill us all. Until Amelie found a way to put a stop to it. She single-handedly sealed off the extinction entity's beach, preventing countless BTs from invading our world, and in doing so, saved humanity. But why am I telling you this? You were there to witness it all with your own two eyes. And you, of all people, must know that humanity can never truly escape extinction. The ultimate goal of Drawbridge's mission is to overcome the Death Stranding. If we succeed, we will be fulfilling Amelie's dying wish. At least that's how I see it. Хто памятае добра канцоўку першага Death Stranding? Амелія Стрэнд. Як яны кажуць пра яе смерць, так? Але я не памятаю, каб яна загінала. Ну, типу, прям смерти я не памятаю. Для мяне, я просто, нам зараз расказваюць, і я неяк не ўпэўнены. Why don't you try freshening up with a shower? The weapons they were wielding were impressive, and the brigands themselves were a tough, imposing bunch. You know, Sam, Мо пра афіцыйную смерць кажуць, можа быць. Пачакай-ка. Ён рэальна, хутчэй за ўсё пра рэальную, яны не ведаюць. It's not very sophisticated, but it works. Just promise you won't throw me anywhere weird. Так, гэта хутчэй за ўсё Амелія Брыджэс засталася на беразе. Я пра афіцыйную смерць. Так, хутчэй за ўсё яны прадставілі так, што Амелія... Просто для тых, хто... Давайте я вам просто распавяду пра Амелію, тыя, хто не ведаюць першую частку. У першай частцы быў такі персонаж, якая па тыпу сястра... Па тыпу сястра Сэма прыёмная, таму што ён прыёмны, як бы сын. Вось. Але насамрэч, гэта, я толькі пачаў з гэтага расказваць нармальна, далей панясецца поўная лухта, і калі вы не разумееце, пра што гаворка, вам будзе складана ўсё роўна зразумець. Але ідэя такая, што маці яго прыёмная і яго прыёмная сястра, яны адзін чалавек. Нават не чалавек. Яны абстрактны канцэпт. Каб вы разумелі, яны выміранне. Яны, па сутнасці, выхад смерці ёсць. Вось, выміранне, якое жадае, каб чалавецтва ўсё яшчэ засталося існаваць. Вось. І мы як бы ў рэальным свеце ніколі не бачылі Амелію фактар вымірання, так яна. Не зусім само вымірання, а фактар вымірання. Вось. І па сутнасці яны як праваднік гэтай смерці да чалавецтва, поўнага вымірання чалавецтва. Пры падзеях першай частцы Амелія знаходзіцца на заходнім беразе, яна як абстрактная штука, да якой трэба ісці, каб выратаваць яе. Але як вызначаецца, насамрэч яна, яна адначасова не існуе.
ніхто ніяк бы не сустракаўся ў ёй жывую, але яна як ну усіх ёсць, все ведаюць, што яна існуе. Вось такая як бы халера, я не магу вам гэта да канца падлумачыць, таму што гульня у дэталі канкрэтна як гэта адбывалася і чаму так атрымалася, яна як бы сама не паглыбляецца. Адказаў на ўсё ў мяне няма, але вось мы маем Амелію Стрэнд, з якой атрымліваецца яна змагла, паверыўшы ў чалавецтва, яна змагла спыніць часова Death Stranding, як бы выхад смерці, каб ён не паглынуў чалавецтва. Можна так это патлумачыць, тое, што я памятаю. І вось Амелія, ну, калі праўду пішаце, то яна засталася проста на беразе, яна не памірала. Але для большасці людзей яна была жывым чалавекам. Яны верылі ў тое, што гэта жывы існуючы чалавек. І каб хутчэй за ўсё ён, расказвае Долман, нам зараз распавёў пра тое, што Амелія паахвяравала сабой, каб выратаваць чалавецтва. Нейкім чынам яна знайшла спосаб, як гэта спыніць. Зусім не расказваючы пра тое, што яна з'яўлялася самім фактарам на выміранне чалавецтва. Як гэтую ляльку клічуць, трэба знайсці, хто яе агучваў. Долмен. Літаральна Долмен. Лялька-чалавек. When the first APAC expedition came to Australia, the brigands saw them as invaders and rejected their overtures. They were unwilling to embrace the change that the chiral network could bring to their world. Ну, вось гэты па тыпу бандыты, брыганды, яны насамрэч тыя, хто проста не жадалі аб'ядноўвацца з хіральнай сувязі. Вось і ўсё. Brigands seem committed to not killing their enemies, at least. If only they had channeled their energies into a constructive dialogue with us. I don't really have anything else to say. Добра, паразмаўлялі, трэба ў душ садіць. Выратаваў чалавецтва ад самой сябе, перадумала знішчаць. Там трошкі паскладаней, таму што гэта не зусім ад яе залежыць. Тыпу, яна была народжана як фактар вымірання. Ну, яна з'явілася як фактар вымірання, яна не можа гэта кантраляваць. Яна знайшла спосаб, як... Я не памятаю, у чым канкрэтна прыкалдэс, нейкі, зноў жа, вельмі абстрактны, ведаеце, там няма такога, што па тыпу, у мяне ёсць вось гэтая па тыпу энергетычная затычка, я ёй закрыю. Не, яна літаральна ўзроўні адчування, як бы гэта зрабіла, то бок нейкім чынам перабарола, заблакавала выхад смерці. Так, гэта мы ўсё былі. Я не вельмі зразумеў, навошта Брыджыт як фактару былі патрэбныя бібі. Па-мойму, гэта быў адзін са спосабаў дапамагчы чалавецтву. Яна рабіла гэта не для сябе, а для гэтага самага, для чалавецтва. Тыпу, даць людзям магчымасць хоць неяк узаемадзейнічаць, падрыхтаваць іх да выхада смерці. Мне падаецца, у гэтым прыкалдас. Нічога не зразумеў, але вельмі цікава. Я скажу так уся гульня. Ты як бы маеш адказы, але ты маеш большасць адказаў у дэстрэндінгах. Гэта не нейкі вельмі такі празрысты, зразумелы адказ. Гэта хутчэй канцэпт адказа, чым канкрэтыка нейкая. Таму вельмі складана тлумачыць. Ты як бы можаш, ну, можна прыкінуцца і пачаць казаць тэрміналогіяй такой зразумелай і простай. Вось толькі гульня не такой тэрміналогіяй размаўляе. І непаразуменне лёгка атрымаць. Тыпу, вы называеце простымі рэчамі тое, што насамрэч у гульнёй проста не тлумачыцца. Ось. І таму я пазбягаю вам, ну, прыкідвацца, што я разумею адказ. Таму што адказа, ну, такога дакладнага проста няма. Просто і гульня, дарэчы, яшчэ размаўляе гэтымі тэрмінамі, тыпу фактар вымірання. Што такое фактар вымірання? Гэта тое, што прыводзіць да дэстрэндинга. А чаму рэальна так? То бок і у вас што такое дэстрэндинг? Ну, гэта штука, якая выклікана фактарам вымірання. У вас прыкладна такія адказы будуць. Looking clean as a whistle. Ось.
Так што як бы ўсё замыкаецца часта на тэрміналогію, тлумачэнне якой вы знойдзеце, што у вас ёсць дзіркі, калі вы паспрабуеце гэта сістэматызаваць. У вас будуць дзіркі. Вы як бы ўсё разумееце, і яно як бы зразумела, ўсё не супер складана. Ось, але ў той жа момант нічога надзвычайнага. Оп. Яшчэ адна хваля. Хто то такі? Пачакайце-ка, вось гэта татуха на руцэ, бачылі? Такое коло з двума маленькімі коламі ўнутры. Я дзесь яе бачыў. У каго? Яна была дзесьці? Яна была ў першай частцы, не? У якога-небудзь персонажа. Альбо я зараз прыдумаў. Я ўсё яшчэ не ўпэўнены, з кім мы... Калі мы падключаемся з BB, што мы бачым? Каго? Гэта ўспаміны нейкага чалавека, якога мы не ведаем дакладна. Хто гэты чалавек, цікава? Sam, about the next site we wanted you to bring online with the Cupid. It seems we have a little problem. У чым праблема з наступнай кропкай? Nearby have grown unstable. Under these conditions, it's unlikely we'll be able to establish a chiral network connection. Our scans have identified a potential cause. An unknown device located within a brigand outpost to the north of West Fort Knot. It's hardly an elegant solution, but we need you to destroy it. When you're ready, take on this main order to proceed. Окей. На поўнач мы не зможам... Скончыць, а потым працягну. Нехта... О, блин, я толькі зараз зразумеў, што я, можа быць, заказ хацеў бы ўзяць не так далёка адсюль, паглядзець. Карацей, глядзіце, на поўнач мы прасунуцца зараз не можам, сувязь не будзе пракладвацца, нешта перашкаджае, ну, вось гэтая смала, якая пад зямлёю працякае, яна чамусьці вельмі нестабільная тут. І на поўнач не прасунуцца, пакуль яна не стабілізіруецца. Яны знайшлі, што канкрэтна прыводзіць да гэтай нестабільнасці. Гэта нейкая прылада ў лагеры гэтых бригандаў. Гэты бриганды, яны якраз такі, ну, нешта ў іх прылада нейкая ёсць, і патрэбна яе знішчыць, каб далей прасунуцца. Заказ узяць, так? Блин, я ведаете, что жадаю? Ведаете, что я возьму? Я, карацей, не возьму гэты заказ. Я схаджу, праверу кое-чаго. У меня есть тэорыя невялічкая. Это не пачаўся выхад смерти з таго, што Брыджыт вярнула Сэма. Мне падаецца, такая ідэя таксама дзесь калісьці пракідвалася. Такое было, але гульня гэта не пацверджвае. Ну, па тыпу, няма вось дакладнага тэорыі да халеры. Ну, як? Гульня ж я сама яшчэ намёкамі нейкімі размаўляю. От чым я зараз ідэя? Памятаеце яшчэ, зараз гэта не асноўны квест, але ў дадатковых квестах быў такі момант, што нам сказалі яшчэ пра двух персонажаў. Я жадаю паглядзець, ці магу я ім данесці чаго-небудзь. Я зараз спецыяльна карыстаюся матацыклам і паспрабую з'ездзіць туды проста. Было, што гэта адбыўся, калі рабілі кесарева мёртвай жанчыне, і хірург убачыў біці. Ну, глядзі, гэта быў Void Out. Гэта не... Блін, слухай, я не магу табе падказаць. Я не памятаю такой нататкі. Но гэта не было дакладна ў галоўным сюжэце ж, правильно? Я такого моменту ўвогуле не памятаю. Так, план наступны. Мы падымаемся туды ўверх.
Па-першае, заходзім да гэтага чалавека тут, размаўляем з ім. Пагляджу, што ён у яго ёсць за заданне. Але ў мяне храналогія тады збіваецца. Ну, я не памятаю канкрэтна гэтага, ну, нататачкі такой. І гэта было бы дзіўна, таму што выхад смерці спачатку адбыўся, а потым, ну, масавы. І потым толькі пачалі разбірацца, як войдаунты працуюць і іншае. З іншага боку, на іх баку была заўсёды Амелія, якая магла патлумачыць, як гэта працуе, таму што яна ведала, як гэта працуе. Яна прычына гэтага. Вось, таму тут пытанне яшчэ. Так, заказу яго няма, правильно? Давайте паспрабуем просто даехаць да кропак. Гэта было ў некалькіх нататках. Добра. Я не магу табе дапамогчы з гэтым. Я просто сумняваюся, што я памятаю дастаткова добра. Давайте мы зараз просто объедем. Так, і мне не памыліцца бы. Зразумець, я правильно месца ці не. Мапа? Дзе моя мапа? Вось. Угару я тут, по прынцыпе, могу падняцца, так? Я падымаўся трошкі заходняй, так? І тут біці ўжо няма. Там можна спакойна праехаць просто. Ну, давайте проедем, где проедется. Калі няма біці, мне няма чаго баяцца, я не павінен там аб'язджаць, вельмі асцярожна неяк. Ось тут, мне падаецца, я падымаўся. Альбо не тут. Эту гульню трэба ў школе праходзіць. Або можна напісаць чыненне на 100-500 сторонок, што хацеў сказаць аўтар. Ну так, так, так. І тут ніякай по тыпу... Тут реально вось спецыяльна зроблена, каб паразважаць. Тут няма такога, што... Тут ёсць рэчы, якія насамрэч не важныя. Аўтар просто хацеў дадаць вось дэталь мелкую. Тут реально яно наўмысна зроблена так, каб быць складаным. Як праблема ўзнікае. Едем па сцежцы, якую мы самі вытапталі. Тут. Опа. Дождь поблизу. Ну, Кадзіма яшчэ пакідае дастаткова месца для здагадак сваіх асабістых, то бок у вас не абавязкова вы тыпу атрымаеце ўсе адказы. Асабістыя металы, давайте гэта забяром з сабой. Блин, я мог бы не злазить. Так. Почекайте-ка, меня что, зауважили почвары? Что за гук? Я просто гук пачуў. Вы чулі таксама? Ладно. Доставочка. У яго няма ніякіх заказаў такіх по тыпу спецыяльна для тых персонажаў. Можа быць, я магу сам прашпацыраваць туды і адкрыць іх самастойна? Ну так, вось таму я і не ўпэўнены, бо інцыдэнт з Кесаровым, падаецца, адбыўся раней за інцыдэнт з вяртаннем Сэма. Але спадарня Стрэнд казала, што вярнула Сэма, ведаючы, да якіх старшынных наступстваў гэта прывядзе, як быццам намякаючы на выхад. Ага.
Блін, тады складана і цікава атрымліваецца. У мяне няма адказу нармальнага. Bloke like you should be able to make good use of this data. Take a look. Так, транквілізатарная зброя. Блін, трэба было паглядзець, яна ціхая ці не. Because I'm upping the amount you can use for fabric. Вось. Доставілі? Now displaying your current Porter grade. Давайте зазірнем, што там за зброя такая. Транквілізатарны пісталет, гэта вучыць цікава. A silenced handgun. А, вось. It's chambered for tranquilizer rounds. Pop someone in the noggin and they'll drop like a rock. Цудоўна, гэта значна лепей, чым Боло. Just takes longer to kick in. This little fella can be very useful for when you want to remain unnoticed while sneaking through enemy territory. Ён бесшумны, абсолютно. In fact, I once secured an entire enemy outpost with one of these. So bear in mind it's got that kind of potential. Hope it serves you well in the field. Ну, цудоўна, цудоўна. Мне падабаецца. І я яму закіну проста грузы гэтыя. Ну, не грузы, а металы. Яны нам не вельмі патрэбны. Вось. Ты пойдзеш. І ўсё, тут больш нічога няма. На захаванне табе пойдзем. Мы можам у яго хіральных крышталікаў, дарэчы, дабраць. Пачакайце-ка, ён не можа захоўваць... Я не разумею, як гэта працуе. Ну, ладно. Вось, забраць рэсурсы. Давайте хіральны крышталік у яго забяром. У яго і так перагруз іх. Давайте вось 10 320, напрыклад, забяром. Можам, мы, наколькі я памятаю, можам... 640 можна ўсе забраць. Давайте ўсё забяром. З сабою. Оп. Хіральныя крышталікі пайшлі. І дождь скончыўся. У мяне якая ідэя? Узяць, паспрабаваць... Глядзіце, чаму я сюды папёрся? Бачыце вось гэту тэрыторыю? Я думаю, яна апцыянальная. Ён казаў пра 2 людзей вось тут, на гэтай лакацыі. Чэл на возеры? Можа быць, вось тут на возеры. І яшчэ адзін чэл вось тут. Можа быць. Я не ўпэўнены, дзе які. Гэта, хутчэй за ўсё, тэрыторыя ворагаў, я бы ўвогуле сказаў. У мяне такое адчуванне, дарэчы, сэрца... ну так, падобна. Я бы хацеў схадзіць на возера і паспрабаваць проста даставіць, па тыпу, як яно было, паспрабаваць пашукаць нейкія скрыні, якія я магу проста туды паспрабаваць даставіць. Можа, гуня мне не дасць такога рабіць, але я паспрабую. Ладно, уже халяра зим, не буду спыняться для этого. Там херальные кришталики 10 были. Калі тут 10 ресурсы ёсць, то я их не баншу. Чакаем вяртання Хартмана. Один из моих самых любимых персонажей. Кавалак дороги. А я могу будаваць яго? Ён жа... Я ўсё яшчэ ў хіральнай сяці. А куды яно выходзіць? Это вельмі цікавае месца. Не то, дзе я дарогу чакаў увогуле, шчыра.
Так. А дзе можа быць яшчэ адзін кавалак дарогі? Я ўжо іх проста на мапе не адзначаю. Ага, вось он. Знайшоў. Я знайшоў, дзе дарога будуецца. А, не, пачакайце, гэта руднік. Не тое. Добра. Не, я тады не ведаю. Ну, хоць я гэтую кропку знайшоў, цудоўна. Няхай будзе. Сюды патрэбна хіральных крышталікаў, металаў і керамікі. Пры гэтым да халеры там тысячы і тысячы. Мяне вельмі павесяліла, што калі памацаць кружэлку ў яго пакоі, Хартман адбірае лайкі. Так. Там не толькі яе, по-моему, яшчэ штосьці можна зрабіць такое, што Хартману не спадабаецца. Але ён іх вельмі... Ён іх да халеры даволі дае, таму... Давайте без машины, я зараз на машине, мне падаецца, упаду, калі буду неуважлівым. Ага. Па сутнасці, пяшком я магу туды спусціцца спакойна. Вось оно возера, бачыце? І гэта возера смалы. Я проста не ўпэўнены, калі бункер дзесьці ёсць. Ён тут? І бачыце яшчэ сувязі зверху, з нябёсаў? Там хутчэй за ўсё... і нават гэта самая вясёлка. Там хутчэй за ўсё дождж і біці. Чэл на возеры. Let's go. Ага. І, мне падаецца, я бачу кавалак яшчэ гэтага самага дарогі, так? Так, гэта ён. Блин, мне бы груз знайсці. Просто, ведаеце, я спрабую зрабіць штуку, якая, можа быць, я павінен па сюжэту сюды прыйсці потым. Мне падаецца, я фігнёй займаюся. Давайте паспрабуем на ўсход з'ездзіць, не ў ваду, а ўправа просто. Паверху. Падаследуем трошки тэрыторыю. Бо калі я знайду груз, я хаця бы буду ведаць, што я зараз... Калі груза няма, то я не магу падвысіць адносіны дастаткова з імі. Ну, і гэта немагчыма, гульня проста не забараняе гэта рабіць. Але калі груз ёсць, гэта значыць, што я тэарэтычна магу развіць гэтую сетку далей. Паштовы яшчык. І вось тут сетка скончваецца. Нешта не грузаў, нічога. Мне падаецца, я сюды потым прыйду. Ну, па выглядзе так. Я думаю, які-небудзь хоць груз мы бы за гэты час пабачылі ўжо. Нічога ўвогуле. Просто цішыня. Падаецца, трэба нам адсюль ехаць, бо няма тут чаго лавіць. Стой, Сэм. Не укаціся. Нават снег ідзе. Херальны. Тэмпаральны снег. Ну так, я думаю, я бы уже какой-нибудь скриню побачил. Забиваем, разворачиваемся. Я уходно знайшла, што мне два выжывальшчыка згубіліся. Не было грузаў, музыка і першы выжывальшчык. У сэнсе згубіліся. Тое, што ты не змагла іх з імі настрой падняць? Ну, типу, увогуле адкрыць іх да хіральнай сеці дадаць. Бо я памятаю пры сваім першым праходжанні, я прайшоў усю гульню і толькі потым заўважыў, што ў мяне ёсць сектары на мапе, якія нельга дадатковымі квестамі адкрыць. І што трэба знайсці проста 10 груз да іх. І ў першым праходжанні... Так. Увогуле не знайшла. Угу. Так, у мяне, карацей, было першае праходжанне. І я ў першым праходжанні не адчыніў тэрыторыю, і я не ведаў, што можна проста падабраць груз нейкі і з незнаёмым персанажам пасябраваць. Гэтага я не ведаў.
Я даведаўся толькі ў другім праходжанні. А, не, я разабраўся з гэтым у першым праходжанні, проста б гэта заняло. Я прайшоў гульню поўнасцю і потым толькі пачаў хачуняць. Пры гэтым я згубіў шмат часу, каб зразумець, як мне з імі настрой падняць. У першай лакацыі там адзін, па-мойму, такі альбо два. Да выжывальшчыка прыйшла, у тэрмінале быў заказ знайсці згублены груз. Ага. Окей, а я просто по типу хадзіў па лакацыі і знаходзіў грузы. Вось так я рабіў. О, груз літаральна тут лежить. З астатнімі так і было, ад гэтак нічога не трапілася. Цікава. Так, груз для адзінокага камандзіра. Там ёсць яшчэ адзін груз для адзінокага камандзіра і ў абсерваторыю. Давайте зладзім гэта ўжо тут. Я жадаю пісталет яшчэ паспрабаваць, дарэчы. Ён у нас не апрабаваны. Дарэчы, колькі яго набояў у пісталеце-то? Так, у нас ёсць бола і вось гэты пісталет. А, усяго 4 набоі. І гэта не гледзячы на тое, што ў мяне сховішча яшчэ палепшанае. Калі першага знайшла, пайшла, пачытала спіс усіх і зразумела, што на першай не паспеў. Дайце-ка момант. Што на першай мапе музыку не знайшла. Вось музыку я знаходзіў, але зноў жа на другім праходжанні. Так, а дзе груз? Ён яшчэ далей? А, так, ён дакладна яшчэ далей. Я паспрабую гэты пісталет. Вельмі цікава. Так, металлаў тут 200 ёсць, але мы імі займацца не будзем. Лесіцу, якую я сам сабе пакінуў, малайчынка які, а? На жаль, пралайкаць самога сябе нельга. Такія малайчынка. Вось там груз наперадзе. Ну і ўсё, груза я больш не бачу. Вяртаемся назад. Забіраем груз. Мне наперадзе паказваюць дзесьці пачвару. А дзе ён? Паказваю дзесьці справа. А я яго не бачу, дзе ён? О! Ледзь бачны, бачыце? Ён толькі зараз я яго заўважу. Яму ўсё роўна 3 снарады патрэбна. 3? Уйшло. 4-й пайшоў. Гэта занадта шмат. Гэта не блага, што ён у мяне як бы вольны такі будзе, ну, тыпу, проста як дадатковая зброя, але гэта вельмі шмат. А дзе? Дзе хруста? А вось ён.
Трошки ремонту. Контейнеры вернули. Транспортом зараз скористаємося і уїдемо отсюда. А транспорт гэта яшчэ... Это пашкоджана, я так разумею, так? Ну ладно, просто поехали отсюда. Трэба рабіць масты для жывёл у Director Edition. Ну, типу, калі ён выйдзе, так? В этом сэнсе. Каб жывёлкі маглі падарожнічаць. Так, пачвары зноў паблізу. А, не, я еду, усё в порядку. Ну, я тут нормально такую дорогу уже разъездил. Со своими подорожами туда-сюда. Так, зараз до командира, потом обсерваторию. Так. Блин. У першай частцы эфік збяжыш адбіці на трыцыкле. Ну, я не вельмі часто... Ну, і зараз же мяне не заўважылі, я не ведаю. Может, тут таксама не вельмі бяспечна. Специальные сплавы. Асабліва, калі кожны каменьчик ловіш. Ну, заўсёды ёсць рэжым паскарэння. Цікава, дарэчы, ён тут ёсць? Так, тут ёсць таксама буст па хуткасці. Вось, так што, ў прынцыпе, я на бусце ў асноўным уязджаў. Калі заўважылі, я міма іх нават праскокваў. Ну, тыпу, я бачу, што яны некалькі да мяне лезуць, але я паміж імі хутка паскараўся і праскокваў. Ну, праблема была толькі мясцовасці. То бок, калі мясцовасць не вельмі падыходзячая, то тады ўжо бывай. Нічога тут не зробіш. Пачакайце-ка, мне для яго была дастава. Чаму мне нічога не свеціцца? Ага, пачакайце-ка, а гэта што тады? Куды яно ідзе? Адзінокаму камандзіру. А, не, дакладна, адзінокі камандзір гэта той чэл, каля якога я быў. Вось я дурны. Ну давайте даверым проста груз, няхай хтосьці яшчэ. Я не паеду зараз туды. Я нешта тупануў. Адзінокі камандзір гэта не гэты чэл. Адзінокі камандзір гэта я быў каля яго. Ось. А перададзім нехта яшчэ даставіць. Я не перадаў? Не, я перадаў. Все нормально. Пераразмяркуем увесь увагу. Так. Можа пабудаваць той сегмент... Не, ну там тысячы і тысячы. Мне шкада трошки на гэта часу. Я бы лепей сувязь палепшыў, потым уже дабудоўваў 5000-ныя дарогі. Тым больш, што, і мне падаецца, я пропусціў 10 сегмент адзін. Это мотоциклу кабзда. Мне уже и скрыть его усё. Нешта зусім ён мотоцикл не спяшаецца нікуды.
І вось зараз, я думаю, доставім гэты груз і пойдзем рабіць галоўны квест. Дарэчы, у мяне няма ўсё ж гармонікі. Яе, пэўна, у музыкі можна атрымаць. У першай частцы не памятаю. Просто не памятаю. Занадта мелкую дэталь, якую я мог бы запомніць. Ён ускрыць ад радасці. Які ж ён весёлы, а? Зараджаны, я б сказаў, энергіяй. Так, эта доставочка у нас отправляется сюда, в обсерваторию. И пошли квест робить основу. На Магеллан треба завитать. It's good to see you again. I'm guessing you've got orders I need to check? I don't know where you found this. I'm sure glad you... Нормально, 4 зорки у его уже. Well, we've both got work that needs doing. Let's get at it, huh? Can't thank you enough, Sam. Добре, йдемо на Магеллан, атрымліваем квест. Мэта якая? Нам патрэбна нейкім чынам прабрацца на поўнач. Мы там можам дайсці на поўнач, але вось сувязь туды не пракладваецца, на жаль. Просто так. Дарэчы, нешта я гэту паштовую скрынку бандытаў не адчыніў. Давайте уже паглядзім, можа тут груз ёсць. І зараз я зноў не па галоўнаму квесту пайду, таму што тут груз будзе. Ну так, вядома, што яшчэ. Адзінокі камандзір і пілюлі для яго яшчэ. Пакет з крывёю, спрэй, бола і рэсурсы розныя. Мы гэта зараз большасць перададзім. Гэта сабе забіраем. В прынцыпе, я мог бы і ўсё. Давайте ўсё забяром. Перапрацую, што не патрэбна будзе. Зараз аддадзім назад. Так, даверыць груз. Я туды не паеду, для адзінокага камандзіра няхай пойдзе. Ёсць. Добра. І перапрацаваць. Металы. Што тут яшчэ можна? Вось на металы. Месца скончваецца для метала ўжо. Ну, няхай. Бола. Дадатковая. 1,25. А моя бола колькі ў яе? Дзе яна? Вось яна. 1,25 таксама. Цікава, як гэта працуе. Граната. Бола. Это ўсё адпраўляецца. Перапрацаваць. Канганка баба деда у дубовой корыце. У дубовой корыце. Я ускочу дед на бабу, хотел... Что? Про что ты? Я не разумел. Мне там трошки металла непотребного. Давайте покинем, як ёсць. Хай разім. Падзяліцца можа яшчэ з портерамі іншымі. Гэта людзі мне даюць. Гэта можна, гэта я сам выклаў туды. Вось гэтыя металы давайте аддадзім іншым гульцам. Просто я таму, што яны не ўлазіць ужо.
І вось гэты метал таксама. Мне проста няма ўжо гэтых металаў гэта месца скласці. Я лепей з іншымі падзялюся. Ну і цудоўна. Усё. Разабраліся са сваім грузам. І зараз у мяне хутчэй, калі я быў на базе, мне ж вярнуць частку набояў для майго пісталета, альбо ўсё, ён, тыпу, да свідос. Так, не вярнулі. Окей. Проста яго бы карысна мець, ну, пра запас. І ён не такі моцны, як я думаў, на жаль. Альбо я там гранатай прамахнуўся, альбо што, я не разумею. Я бы, можа быць, тады транквілізатар узяў бы. Во, я прыдумаў, я бы лепей транквілізатар на пісталет гэта ўзяў. Сабрыкуем сабе. Вось он, транквілізатар. Ёсць. І... Ну і ўсё, ў прынцыпе, нармальна. Я што вспомнім, Акалілу, як Лілу з 5-го... Так, пачакайце-ка. Я што вспомніў, Акалілу, як Лілу з 5-го элемента, насамрэч старэйшая за галоўнага героя. Мы не ведаем. У пакоі сваім вяртаюць. Зразумеў. Ну, гэта... я ж магу, у прынцыпе, адпачыць на Магеллане, так? Ну, ладно, не, я ўсё роўно бы лепей з транквілізатарам бегаў бы, бо я не... Я расчараваны трошкі ў гэтым гранатным пісталеце. Я думаю, ён мацней будзе. Так, ну і добра. Яго мы перапрацуем. Астатнія няхай застаюцца са мною. У мяне зноў, па тыпу выглядае так, быццам бы я нагружаная. Насамрэч, гэта ўсё проста рыштунак. Я нічога, ніякага груз зараз не бяру з сабой. Давай, Магеллан, новый квест. Поехали. Лу, гэта ж тое самае дзіцятка са скрынкі, так, гэта яна. Добра, прымаем заказ. Нішчыць прыладу, якая перашкаджае. The disruptor device we need you to disable is located in this area. You should have no trouble whatsoever destroying it using MP bullets or MP shells. Alternatively, consider getting close enough to access the device directly. You can use your ring terminal to have APAS hack into it, allowing you to disable it without resorting to brute force. Be advised, though, Sam, that some of the brigands you'll encounter on site will be wearing armor protecting both their heads and bodies, and that every one of these armored units will be wielding a rod. No doubt their aim is to fortify themselves against ranged attacks, allowing them to move in and engage you at close quarters. In light of this development, we've gone ahead and added armored enemies to our VR weapons and combat training programs. This way you can experiment with various methods and find a means of dealing with them that's suited to your personal strengths. That's all the information I have for now. Review your potential routes and finalize your equipment loadout before heading out. We're counting on you, Sam. Ну, VR-трэнінгам іх карыстацца мы не будзем, але раз ужо там браніраваныя чэлы, што ў мяне ёсць? У мяне ёсць транквілізатар, пісталет гэты, бола і вінтоўка. Давайце MP-граната, так? Давайце, там прапанавалася. А як хацелі назваць першую дачку Сэма? Ну, я думаю, Лу. Лу сам даў Лу імя, як бы. У Лу не было імя да Сэма. А що у мене 5 лесвиц? Не можеш у мене бути стільки лесвиц.
Яно ў інвентары можа быць там. Так, блин, зноў гэтая задача, я не тое браў. Запіс гэты... А чаму такое пытанне? Ну, увогуле, пра дачку Сэма. Я не упэўнены. Па-па-па-па-пам-па-пам. Просто МП-граната, як бы, не настолькі нам патрэбна. Давайте возьмем яшчэ одну. Няхай будзе, ладно. Нарэчы, на Магеллан можна загрузіць ресурсаў, гэта будзе нават эфектыўней. Будзе карысней. Размясцілі? Яшчэ нешта можна сабе усталяваць як модуль. Я думаю, аўтаматычны запыт не занадта дорага. Гэта таксама дапамога ў прыцэльванні таксама дорага. Генерацыя вады, генерацыя электрычнасці падчас дажджу. Хуткі ўзлом яшчыкаў, гэта не вельмі патрэбна. Можна падзараджаць сваю машыну са сваёй жа батарэйкі. Больш вада запаўняецца, я не ўпэўнены. Вось бачыць ворага. О, папярэджванне, калі нас такой вораг, якога мы не бачым. Гэта даволі карысна. З маім ціхім праходжаннем гэта хутчэй ўсё будзе не праблемай, так, але я паглядзім зараз. Нагрузіліся, у нас хапае зброі рознай. Калі ж ягоная жонка загінула, яна была цяжарная, і, падаецца, тую дзяўчыну таксама бацькі планавалі назваць Лу. Па-мойму, так. І, па-мойму, ён і назваў яе Лу. За гэтага. Давайте транспортом. А у нас дорога, яна пабудавана амаль... А, зараз он сядзе, анімацыя скончыцца. Оп. Ну. Калі ласка, Сэм. Вось. А, ну дорога амаль туды і вядзе. Я, па сутнасці, туды і прыеду. Давайте по дорозе просто ехать. Там пешком просто на ногах дойдем. Апошняе месца. Апошние некалькі там метров. І ось тут дорога скончується. А далей я б, може, вже на своїх дійшов би. Так, я так планую. У мене там є ПКК. Так, почекайте-ка. Уже їх територія. Я збираюся... Мы кого-нибудь з ворога уже зауважили. Так, Адрадек навод дотягується. План такий зараз побудувати вежу для огляда. Так, де воно там? Будинки. Почекайте, воно не так працює? Ні, не то. Это не то. Во, ось я на ПКК. І вежу побудувати. І зараз з гэтай вежы мы просто весь лагер раскрыем. Будем ведаць, што дзе. Вось за што мне падабаецца вежа.
Типу, пам'ятаєте, я там закидував Долмана, так? Калі вежу можна пабудаваць, то вежа, канешне, ультыматыўна. Я ўжо ўсіх ворагаў адзначыў, іх 13 ворагаў, і я яшчэ паблізу магу розныя, вось, абсалютна праварочваючы проста тэрыторыю, я спакойненька знаходжу ўсе рэчы, якія паблізу знаходзяцца. Вежа моцная штука. Ось. Да ладно. Ужо разабраліся, ўжо падсвяцілі. Ведаем, што іх 13 з 13, то бок, ну, моцная. Вельмі крутая штука. Я думаю, вежа будзе стане бескарыснай, калі у вас ёсць Долман, але не, Долман даволі слабы. Так, я бачу, што... Ага. Оп. Нас адсюль бачаць. Давайте тады яшчэ паштовую скрыначку зробім паблізу тут. У мяне гэтых ПКК 2 штукі, таму чаму бы імі не скарыстацца, правильно? Так, не тое. Ось яшчэ адзін ПКК, і мы скрыначку просто паштовую паставім. І я туды груз просто паставлю. Так, сховішча. Рамонтны спрэй не спатрэбіцца нам для гэтай мэты. 2 штукі не спатрэбіцца. Запіс гэты музыканту даставіць складзем не патрэбна. Лесвіцы нам не спатрэбяцца для гэтага. І ўсё. Астатняе ўсё на месца. Ой, блин, я адмяніў. Я ўсё абраў, ўсё адмяніў. Так, зараз пачынаем. Лесвіцы, ремонтныя спрэі, груз, якар, лесвіца. Усё. Это ўсё адпраўляецца ў наш яшчычак. Потым мы гэта ўсё забяром. Каб на зямлі не валялася, каб мы дакладна ведалі, што з гэтым усё ў парадку будзе. Пераразмеркавалі груз. І, у прынцыпе, можам ісці. Я магу тут... О, я магу рабіць рэчы тут. Вось, гэта цікава. Я бы узяў... Ну ладно, давайте пакінем пакуль, так? У мяне ёсць вінтовачка. Вінтовку я, па-моему, спецыяльна пакідаў сабе. Няма ў мяне вінтовкі. Давайте возьмем на выпадак, зробім, калі... На выпадак, калі будзе бойка. Вінтовачка. Не той, каб шмат ресурсу тут будзе. Мне не хапае, трэба будзе нешта перапрацаваць. Угу. Не, яно занадта шмат знішчыць. Не падыдзе. Блин. Можа тады перапрацаваць вось гэты кантэйнер. Ну не, ўсё роўно не хопіць. Ладно тады, будзем эксперыментаваць. Зараз мы такія ж заўважныя, проста я павінен быць ужо зусім не заўважненькі. Не, вы глядзіце. Усё роўно заўважна. Оп. Гэта дэтэктар хутчэй за ўсё якраз такі спрацоўвае, якія... Так. Ворагі. Іх, бачыце, 4 на ўваходзе, там лагер літаральна. Ну, будынак. Нам проста не абавязкова ад іх усіх пазбаўляцца, мы можам толькі пракрасіцца ў кропку, якая мне патрэбна, і ўсё. Конечно, дзякую рэлефу, што іншыя гульні паказвае, бо я як пачаў пасля абнаўлення голівудскай жывёлы кар'еры закопалаўцаў, то не магу адліпнуць. Hollywood Animal вельмі раю. Я не раю, таму што там, не ведаю, тое, што свае. І вось за гэтага я вам раю Hollywood Animal шчыра абсалютна. Я не буду вам раіць, карацей, з-за таго, што... Ну, можа быць, буду раіць, з-за таго, што мне ёсць нейкае асабістае нешта падабаецца.
Вось, блін, я не так тлумачу. Не тыя словы выкарыстоўваю, я спрабую зусім іншую думку сказаць. Карацей, я не буду вам нешта раіць, калі яно мне самому не падабаецца. Вось такое. Я магу вам параіць, што тыпу, ну калі я думаю, што вам можа спадабацца, але гэта можа быць не маё. У мяне ёсць такія гульні, калі мне асабіста не вельмі падабаецца, але я магу зразумець, каму яно можа спадабацца, я магу такім людзям парэкамендаваць штосьці. О, блін. Так. Ён мяне заўважыў, і мне падалося, што ён разгарнуты ў іншы бок. Больш ніхто не заўважыў? Не, яшчэ заўважылі. Блін, ён мяне бачыць, так? Давай, бей! Сэм, бей! Вось табе і па стэлсу. Вельмі тупо стэлс я праваліў. А! Бяжым адсюль. Поўная халера. Цікава зараз, як паштовая скрыня спрацуе. Паштовая скрыня. Калі яны ж мяне не пабачыць, я магу проста схавацца ў ёй. Ну? Я не магу ёй Ага, я не магу схавацца ў ёй. Вось яны і шукаюць мяне зараз, і я зараз схаваюся. Оп! Нема. Прыйшлі шукаць мяне. Калі ўляцець туды на трыцыкле і давіць іх. Ну, гэта не зусім той план, які зусім не тое, што я збіраўся зрабіць. Вы бачылі, як я спаліўся? Я падумаў, што чалавек развернуты на 180 градусаў ад мяне, а ён глядзеў на мяне. Ёсць Ліза, Люсі і 2 Луізы. Так, я думаю, што прасцей потым не будзе. Добра, чакаем, пакуль яны успакояцца, і потым працягнем. Карацей так, я звычайна раю толькі тое, што рэальна, ну, альбо я разумею, што яна можа камусьці спадабацца, альбо мне падабаецца. Я не буду раіць тое, што я лічу, ну, тыпу, проста таму, што, там, не ведаю, знаёмыя нейкія. Ну, вось такое. Ну, з Hollywood Animal, дарэчы, нікога там не ведаю, таму я ад усяго сэрца проста вам раю, клёвая гульня, калі вам падабаецца, калі вам падабалася The Movies, так, ад Мулінье, і вам хацелася больш сур'ёзнай версіі The Movies, то вось яна. Таму што The Movies сама па сабе вельмі простая гульня. Ну, яна зусім не складаная. Вось якраз такі Hollywood Animal, ну, я заваліў даволі нармальна так гэтых самых ранаў сваіх, і у мяне не вельмі атрымліваецца. Але яна цікавая, гэты сам цікавы менеджер вельмі. Я люблю тайкуны, і гэта круты тайкун. Рэальна круты. Я думаю, ён заслугоўвае вельмі да халеры ўвагі. Ну так, яны ўжо карацей на гэтым самым шукаюць, як бы, напружаныя там. Я не вельмі упэўнены, што я дам раду з імі. Оп. Ладно, хаваемся. Давайте на вежу яшчэ раз залезем. Ну, як залезем, паглядзім з яе. Вось жа непрыемна атрымалася, так? З чэлом, вельмі шкада. Спрабуем яшчэ раз. Яны, правіць, супакоіліся, не?
Не, ні халеры яны не супакоіліся. Ну, мы можам адпачыць. А што калі мы адпачнем, вось, тыпу, 2 разы да раніцы і да вечара? Давайте я зараз сюды выйду з іх тэрыторыі. І адпачні. Не жадаю. Супакоіліся? Яны ж не блакі... ўзяў. Вось зараз яны блакітныя. Усё. Так. Я, літаральна падыходзіў, і яны яшчэ былі разлаваныя. Вось, я выйшаў з тэрыторыі. Усё, мне патрэбна было з іх тэрыторыі сысці хутчэй за ўсё. Блин, ладно. Я як бы нават думаў не разбірацца з імі ўсімі, а просто абысці. Потому што іх тут шмат? 13 гэта даволі да халеры. Клятая праца, і вечар не будзе часу паглядзець. Ты пра Дэстрэндінг, другі? Так, ось там справа быў. Там вось частка спіць. Ага, і тут 2 патрулюю. Угу. Мы можам, ведаеце што? Там ёсць некалькі, хто спяць у будынку. Так? Вось там адзін ходзіць звонку, яшчэ адзін ходзіць навокал і 2 спяць. Мы можам, у прынцыпе, уначы мы можам пазбавіцца нават ад некалькіх. Яшчэ адзін вось там. Блин, яны двое, гэта не вельмі ўдалыя. З іншага боку, мне у транквілізатара ёсць набоі яшчэ. Так. Той ходзіць. А ці атрымаецца ў мяне? Можа, варта дапамогу ў прыцэльванні ўзяць? Блин, складана. Я бы, может, хотел просто подобраться до их и по-тихому вынести 2. Яны гэтую скрыню абараняюць. Той мяне хутчэй за ўсё не заўважыць, ты мяне не заўважыць. Вельмі неблагое месца, насамрэч. Я амаль дабраўся. Блин. Падаецца, яны гэта самае разлаваліся. Я ў галаву не трапіў, ён не імгненна вырубіўся, так? А ён заснеў увогуле ці не? Ці яны пачулі гук? Ён не вырубаецца. Мне сказалі, што калі я нават куды бы я не трапіў, ён засне просто пазней. Альбо ў іх браня. Мяне папярэджвалі, што ў іх браня будзе. Ён хутчэй за ўсё яму дроцік не трапіў у яго ўвогуле. Яго браня прыкрыла ад гэтага. Давайте дадзім ему успокоиться. Варыянт яшчэ быў бы кінуць дымавую гранату, але я не ведаю, як у гэтай гульні, але ў жыцці дымавыя гранаты капец якія глосныя. Гэта літаральна, светлашумовая па глоснасці. Таму Бола лепш. А Бола тут, я так разумею, не працуе скрозь броню. Наколькі я зразумеў. Так яны супакоіліся. У нас ёсць спосаб праверыць Болу, дарэчы. Вось той чэл даволі ўдала стаіць, яго на ім лёгка праверыць Болу. Ага, і там адзін ахоўнік ходзіць. Працуе. Усё. Вы разумееце. Так, там гэтыя двое. А дзе?
Один сышоў і ўсё, і не вярнуўся, так? Один адпачывае. Ну, зараз разбяромся. Гэты чэл на ім трэніруемся, карацей. Оп, мінус ён. Слухайте, так бола ўсё, я ад болы не адчаплюся, я буду з болай бегаць. Вось гэтая прылада. Good job, Sam. You disabled the target. And don't forget to collect your things before moving on. Ёсць, вырубілі. Паспрабуем яшчэ яшчык іх узламаць і забраць яго. Што-небудзь. Так, гэта можна даставіць, гэта можна будзе даставіць. Прыпасы. Давайте гэта ўсё забяром з сабой. Незаўважна. Блин, сонце узыходзіць. Ай-яй, не? Я не жадаю быць заўважаным. Я гэта сабе ў паштовую скрынку пакінуў. Усё. Я чую гукі. Я спадзяюся, мяне не заўважылі. То такіх жабракоў, як мулу, першы часу не будзе. У сэнсе, што мулы былі праблемай з-за таго, што яны сканавалі грузы. І калі ты неўдала, там была магчымасць супрацьдзеяння гэтаму сканеру, але ён вельмі напружваў. Мулы, шчыра, вельмі неўдалыя ворагі, змагацца з усімі не хацелася з імі, і нават блізка да іх лагераў набліжацца не хацелася. Я пазбягаў, як толькі мог. Тут жа, ну, бойкі... Тут, атрымліваецца, можна ў стэлсе пагуляць. Так, гэта ёсць. Хіральная сувязь ёсць. Лагер мы поўнасцю чысціць не будзем, там занадта іх шмат. Місію мы выканалі, і нармальна. Так. Сюды пакінем у скрыначку. Пакінем груз. Вось гэты. Мы не будзем яго дастаўляць. Кто-нибудь может доставить за нас, это будет цудоўна. Я сюды... А я могу полепшыць яе? Для яе патрэбна толькі металаў. Цудоўна. Вось гэтыя металы мы якраз такі і полепшым нашу скрыначку. Больш людзей яе пабачыць. Яна больш будзе трывалай. О, пайшло паляпшэнне. І можем кастомізацыю на яе наляпіць, по-моему, дзякуючы гэтаму. Можна цябе... Вось, кастомізацыя, я ждаю. У мяне толькі 2 галаграмы. Ну, давайте Людину поставим. Ён і так уже абраны. Альбо утачка. Давайте утачку. Няхай. Качачка у нас будзе. Яшчэ палепшыць. Больш можна схаваць там і больш трываласцю яе. І для гэтага патрэбна 600 металаў. Давайте гэты метал на гэтай выкарыстаем на сваю ўжо пабудову. Так, і падзелімся з іншымі. Прыпасы гэтыя, металы розныя. У гонар РВДАК, ну так, спецыяльна, з павагай да РВДАКа. Не, давайте, ведаеце што, мы гэтыя рэсурсы з сабой будзем насіць. Яны там не толькі шмат займаюць, бачыце, там усяго 2 невялічкія скрынкі. Усё астатняе мы забіраем з сабой і уносім адсюль. Ось, забіраем. Цудоўна. І... Ну ўсё, пайшлі адсюль.
Садимся на мотоцикл, просто съезжаем отсюда. Такий мой план. Літаральна мимо гэтых чалаў. Калі я правильно разумею, куды нам патрэбна. Зараз мы сядзе. Праз іх тэрыторыю, калі праехаць. На іх тэрыторыі, дарэчы, дарога і будуецца. Там патрэбна 300 керамік крысталаў, 500 металаў і 320 керамікі. Ну, можем частку туды заданаціць. Блин. І туды, да музыканта, ажно туды патрэбна ехаць. Блин, дарогу таксама пабудаваць ожидаю. Слухайте, мне тады ад лагера патрэбна пазбавіцца, калі дарогу тут жадаю спакойную. Блин, ну вось халяра. Не, давайте ведаеце, што да музыканта ехаць. Не патрэбна? Окей. Яны там не бачаць. Ну раз такая справа, поехали. Добрага табе дня, Метэйгорый. Яны там не бачаць? Ну нешта яны мяне бачаць. Паскараемся. Але на транспарце бачаць. Зразумеў. Ну нічога, мы просто на паскарэнні зараз праскочым. Хтосьці ўжо ў гэтую скрынку паштовую ўжо матэрыялаў прынёс. Дзякую гэтаму чалавеку. Так. І да музыканта. Я так разумею, вось тут можна будзе праехаць. Якраз таки, дзе я еду. Гэты мотоцикл літаральна разваліцца па дарозе. Музычка пайшла. Дзіўна, што ў цябе не адзначаны мае рэсурсы ў дарогах, але не ведаеш, як гэта працуе, бо іншыя рэчы ты бачыш ад мяне. Рэсурсы, я ж зараз на лакацыі, якая увогуле без хіральнай сеці. Без гэтага ніякай дапамогі ад гульцоў не будзе. І нават твае сувязі ніяк не дапамогуць. Колькасць рэсурсаў абмежавана тым, наколькі моцная хіральная сувязь тут. Так. Я ж не забыўся ўзяць рэчы. Пачакайце-ка, дзе мой груз? Музычка прыгожая, а груз, я, падаецца, забыўся. Ён чамусьці не ўзяўся са гэтага самага, са скрыні. Так, ён застаўся ў скрыні. Я не ведаю, чаму так гульня зрабіла, калі я забіраў усё адтуль. Давайте ідем назад. Гора, дарэчы, наперадзе. Оп, жывёл камаль задавіў. Не спецыяльна, вядома. Я трошки бліжэй да горада выязджаю. Вось там наперадзе скрыня, у якой я забыў транспорт. Ну, квест.
А, сканер дазваляе іх бачыць. Добра, я тады буду часцей гэта рабіць. Блин, фігова, я думаў, я забраў усё. Насамрэч не. Увогуле ніякіх грузаў, я толькі рыштунок забраў. Ты толькі што атрымаў 20 лайкаў ад Лу, як гэта магчыма, я не ведаю. Для мяне гэта вялікая загадка. Ну, мне падаецца, ну, пакуль я трымаюся тэорыі, што Лу, ну, няма ніякай біці Лу, няма аніякага, альбо, блин, я не ведаю нават. Карацей, Усама дакладна, ён дакладна траўмаваны, пытанне з таго, што ён рэальнае, бачыце, а што не. Магчыма, гэтыя лайкі таксама яму проста падаюцца. Але каментарый ад Долмана такі, што ён паспрабаваў сказаць яму, што слухай, дык там у цябе ж пусты абсалютна гэтыя, ну, гэты бібі-под. І яго Фрэджайл спыніла, не дала яму скончыць гэтую фразу. Вось яна, квеставы прадмет, чамусьці ён не паклаўся. Вось. І мне падаецца, што як мінімум біці Лу можа быць і на месцы, можа біці, наконт біці я не ўпэўнены, карацей. Але тое, што жывой Лу, вядома, у бібіподзе няма, гэта мы ўсе разумеем. Ну, і ўсе можам пагадзіцца з гэтым. Вітанкі. Яны заўважылі, як я каціўся. Вітанчкі, да свідос. Ачапіцеся. Да пабачэння. Я просто мимо проезжаю. Давид, так мне шкода ж жывёл давить. Оп, немножечко пригожа вернулся. Дзякуй вялікі, бо ў першай частцы самае непрыемна было, ты пачынаеш вось прыгожую музыку, яна грае, і потым раптоўна вырубаецца, таму што вы ў бойку нейкую тапляеце, і потым вы яе не даслухваеце. Батарэйка амаль на нуле. Усё, мінус. Далей пешком просто дойдзем, мы не будзем... Думаю, Лу гэта спадабалася, б і атрымлівае падабанькі. Мне падаецца, гэта прыкладна частка яго траўмы, таму што Лубы спадабалася бы гэта. Ведаеце, ну, у плыні думак, што гэта бы спадабалася Лу, і таму ён атрымлівае лайкі. Лайкі ўсё роўна абстрактная, як бы, штука. Можа, пракладзем інтэрнэт і палечым наш трыцыкл. Гэта не зусім мой трыцыкл, то я магу на яго ўвогуле забіць. Вось, ён не мой, ён іншага гульца, мой тут я нават не друкаваў яшчэ ў Аўстраліі. Так, у прынцыпе, я ў правільным кірунку іду. Так, я амаль даехаў тады і разгарнуўся апошні момант. Show him how it's done. Кайфова яка. Падбяру яшчэ гэты груз.
Для музыканта яшчэ ёсць. Груз зараз падбяром. Ну, вот и добрались. Ну что, музыкант, доставочка для тебя. Am I right? Hope the brigands weren't too much trouble. Though you look okay. Glad you can make it. All right. Let's take a look at this cargo of yours. Цудовна доставочка і нічого не пошкоджено. Нагадваю, што ў чацвер мы будзем гуляць у Archmage Rises. Гэта замена стрыму пятнічнаму, які не адбыўся ў папярэднюю пятніцу. Будзем гуляць у чацвер у Archmage Rises і даведаемся, што пераможа на пятніцу. У выніку у нас на гэтым тыдні будзе 2 пятнічных стрыма. Рулеткі на гэтым тыдні не будзе. Рулетку мы пакруцім у пятніцу на наступны тыдзень. Вось, наконт карткі захопу. Калі ўсё пройдзе нармальна, то можа быць нават заўтра мы ўжо будзем, можа быць, з гэтым самым са спісам лідараў стрыміць. Можа быць, калі ўсё пройдзе нармальна. Паглядзім, можа мне яшчэ патрэбна будзе рабіць нейкія намаганні, таму што я буду перастаноўку ў хаце рабіць. Вось, каб гэта атрымаць. Ну, паглядзім. Так, мы атрымалі ў яго ажно амаль 2 зоркі. Мне падаецца, яно фіксаванае, яно за першую даставу больш за 2 ніколі не дасць. Оп, яшчэ одна лакацыя. Цудоўна. Ёсць сувязь. І... Оп, Магеллан прыбыў. Новая зброя шотган. Не вельмі жадаю такое сабе. Невялікі фанат шотганаў у гульнях. Дарабавікі гэтыя. Галоўнае, каб першую зорку далі, а то гэтыя душніла адмовіцца яшчэ дабавіцца. Ну, бывае такое, так. О, вось он плеер дае. Ачмурэнна. I'll send you updates via the SSS. Блин, ачмурэнна. Давайте-ка, давайте послухаем яго, ну, по типу, што ён распавядзе. Я жадаю плеер паспрабаваць. Yeah, I got it from a friend who knows all about weapons. This is way back in the day, when I was traveling in search of new music. He said I'd need to protect myself, taught me how to use it and everything. But I never did in the end. Just as well, I'm better with instruments, you know? Apparently this shines when you break it out at close range. Incorporates the latest tech as well, so it ought to pack one hell of a punch. In an ideal world, we wouldn't ever need stuff like this. But I bet it's a necessary evil for you. Do what you gotta. Yep,
I can really immerse myself in my work here. Sadly, all the music I've made never gets heard by anyone else. Still, that's about to change. Because of that update I pushed you earlier, the new music player function, remember? In it, you'll find a sample of my work. When you've got the time, be it on the job or relaxing somewhere, why don't you take a listen? That Tarman's the one who recorded. Запіс, який ми адправілі яму, гэта як гук кіта. Зараз прайграе нам яго. Ён падобны на гук кіта. Call me crazy, but we might be dealing with something like a whale. Another interesting thing to note, creatures that hear this song make an effort to avoid the source. There's not much else I can say with confidence. Я не ўпэўнены, што гэта за гук увогуле. Яму далі якраз такі камандзір карабля, ну, кіруючы Тармен. Ён якраз такі адправіў яго, каб ён падразабраўся, што гэта за гук, але ён не ведае. Жывёлкі спрабуюць гэты гук пазбягаць. Чаму, не ведаю. Well, hey, thank you for the help. You know, I've been wondering how those brigands got their hands on that disruptor thing. I'm just saying, they certainly don't have the know-how to build one. Яшчэ цікавую дэталь ён кажа, брыганды не маглі пабудаваць вось гэтую глушылку, якая была пабудавана, якую мы знішчылі. Гэта штосьці па-за межамі іх магчымасцяў. Even though I tried my best to keep it safe. I've tracked it to this dangerous place. Too dangerous for someone like me. The request's open to anyone willing to accept, but something tells me you'll deliver. Get it? Anyway, if this kind of works up your alley, then take a look at my suborder. Добре, яго яшчэ дадатковы заказ на дапамогу ёсць. I have high hopes for his work, but I suppose we'll have to wait and see what comes of it. As for that strange device, it seems that its effect on the tar currents blocked all chiral communications. So I think it's only fair that we call it a chiral jammer. Anyway, while the currents in the area have settled down somewhat, we've received a number of troubling new reports. For one, a tar eruption was recorded in the direct vicinity of West Fort Knot. A group of figures clad in red and a large Людзі ў чырвоным з'явіліся каля горада. just prior to this eruption as well. І там выплеск быў смалы вялікі. Хутчэй за ўсё тыя, каго мы бачылі каля свайго сховішча. І неяк звязаны з нападам на нашу базу і на забой ствалу. Okay. I've got a feeling a difficult fight might be ahead of you, Sam. I strongly advise you to prepare accordingly. Добра. І ён яшчэ рэкамендуе нам падрыхтавацца хутчэй за ўсё вось на нашы... Ну, гэта хутчэй за ўсё тыя, хто звязаны неяк. А дзе плеер? Дзе плеер паглядзець? Ну, гэта, канешне, ўсё цудоўна. А дзе плеер? Так. Гэта не тое, гэта не тое. А як ім карыстацца? О, вось он, з'явіўся. Вау. Вау. Я тут разумела, што Тарман гэта рэжысёр шалёнага Макса. Окей. І я магу дадаваць гэта вот кіды, напрыклад, я магу дадаць усяго... Я магу ўсё дадаць. А реально, я бы жадаў просто ўсё дадаць. Навошта мне, тыпу, па-мелкаму? Ну, у сэнсе, што кнопкай адной, а не вось гэтае тое, што я зараз рабіў. І рандом, калі ласка, і на рэпіце. Усё цудоўна. Усё, quality of life, карацей, вырас у гульне просто ў десятак разоў. Не? Пачакайце-ка. Ён грае музычку? А яна не будзе граць, пакуль я хаджу? Аўтаматычна спыніўся плеер. Што? О. Да што такое? Што вам усім патрэбна ад мяне? Музычку жадаю паслухаць. О, пайшла, то бок калі ёсць іншая музычка дзесьці, яна тады прерываецца.
Ну, кайфы, ўсё, можна гэтым карыстацца. Я на гэтым буду скончваць. Трэба бегчы. Даўно ўжо трэба бегчы працаваць, таму што выходныя скончыліся ў мяне. Таму іду працаваць. Вам жадаю спакойненька папрацаваць таксама. Хто працуе, хто адпачывае, раю добра адпачнуць. Пабачымся з вамі заўтра, будзем